Чек. Йоу-йоу-йоу, усім вітанкі, хто зараз прыйдзе, ці ўжо прыйшоў, ці, карацей, усіх, хто гэта паглядзіць. У вітанкі асаблівыя тым, хто глядзіць гэта ў запісу на Ютубе. Сёння мы павольна працягваем працу над нашым... Трэба цішэй зрабіць. Не, нармальна здаецца. Сёння мы працягваем працу павольную над стварэннем асабістага лендынгу. Наша задача прайсці ўвесь гэты шлях толькі праз нейронкі, не звяртаючыся да ніякіх спецыялістаў. Ну і на самой справе сёння нават для не спецыялістаў у нейронках ужо відавочна, што зараз усё можна зрабіць, акрамя кода, праз нейронкі і проста там праз нейкія ютубаўскія туторы. І код таксама можна зрабіць, але код патрабуе большай глыбіні ведаў тваіх. Таму мы ў код палезем таксама, але ў апошнюю чаргу, і, здаецца, на гэтым правядзем пэўны час. Карацей, што на сёння па планах? Я ўжо зараз нагенерыў сабе гэтых. Праз нана-банана нагенерылі прыкладныя. Давайте спачатку увогуле пачнем. У першым відэа там не вельмі шмат мы чаго зрабілі, але мы зрабілі глыбокае даследаванне праз Gemini. І ў Gemini мы пазнаходзілі інфармацыю пра брэндынг, пра лендынг, пра яшчэ хер ведае што. Карацей, у нас ёсць выбарка пэўнай інфармацыі, якая можа быць карыснай пры стварэнні лендынгу. Мы потым вось гэтае даследаванне глыбокае будзем параўноўваць з тым макетам, што ў нас ёсць, і запытваць у чата GPT нейкія відавочныя памылкі, каб ён нам знайшоў. Але галоўнае, што мы сёння менавіта будзем рабіць, вось я ўжо нагенерыў, сыходзячы менавіта з вынікаў таго глыбокага даследавання, прыкладныя макеты, як гэта можа выглядаць. Гэта бента-сетка. Зараз сучасна модна, вось гэта ўсё шклянае, ўсё такое вось плавае. Ну што, не будзем адцягвацца ад трэнду і паспрабуем зрабіць нешта такога кшталту. Я ўжо паразмаўляў з чатам GPT. Я скінуў яму гэтыя лендосы, як будзе выглядаць праца. Зараз я буду самастойна ў фігме збіраць сабе макет, але каб прыкладна разумець, як ён выглядае, я ўжо скарміў чату GPT вось гэтыя ўсе рэфы, патлумачыў яму, што я хачу, можете спыніцца, вось пачытаць. І мы будзем рабіць макет наш асноўны, у якім будзем усё рухаць, усё размяшчаць, і будзем кавалкі гэтага макета скармліваць чату GPT, каб ён нам рабіў вось прыкладна такую штуку, каб мы проста збіралі гэта і глядзелі, тыпу, як яно выглядае прыкладна. Зразумела, што гэта ўсё толькі замалёўкі, але ну вось мы будзем ведаць, што неяк так яно працуе. Хвіліначку, я зараз праверу хуценька, усё працуе ці не, і мы паляцім. Усё працуе, гэта я пра Twitch і пра YouTube. Я спадзяюся, на YouTube ўсё файна. Камусьці мне піша, што ў гэтай трансляцыі адключаны чат. Можа, спасылка не тая? Хвілінка. Давай вось гэту скапіруем. Сцэны, стрым нейронак. Туды. Чат YouTube ёсць такі. Давай спасылку, можа, зменім. Можа напісаць нешта. 1, 2, 3. Зараз О, ўсё цудоўна. У нас усё працуе. Twitch павінен працаваць, я ўжо нават яго правяраць не буду. Дарэчы, сёння я вам пакажу яшчэ адзін наш праект, які там крышачку хутка запусціцца, але зараз пачынаем працу. Палым. Паважаем гэты гурт. Спадзяюся, мяне з аўтарскі там нідзе нічога не прыляціць. Ну, калі прыляціць, будзем нешта з гэтым рабіць. Ляцелі. Наша асноўная праца зараз гэта пачаць на самой справе. Гэта заўсёды пачаць. Мне падабаецца, як аформлена
Вось гэта вельмі падабаецца. Мне вельмі падабаецца, што яно вось тут вертыкальна. Мне здаецца, нейкія вайбы старога ВК, калі ў нас, памятаеце, з'явіліся толькі вось гэтай працяглай аватаркі. Мне здаецца, то мае настальгічныя адчуванні нейкія па дзяцінству паюць, бо мне вось гэта спадабаецца. Але мы зараз па парадзе чата GPT. Дарэчы, я не ведаю, чаму менавіта так ён вырашыў. Ну, там было тлумачэнне, проста ў яго не паглыбляўся. Мы будзем рабіць, канешне ж, каб гэты сайт лёгка, лендинг лёгка адкрываўся з любой прылады, то бок планшеты, тэлефоны і кампы. І нам параілі, па-першае, працаваць на рэакце, па-другое, працаваць спачатку менавіта з мабілкі. Як там ён напісаў, GPT, пра тое, што лепей спачатку зрабіць мабілку, чым спачатку зрабіць вялікую прыгожую веб-старонку, а потым думаць, як гэта ўсё запхаць у адну мабілку. Магчыма, гэта мае сэнс, я не ведаю. Давайте пачнем. Мы будзем рабіць усё вось такімі блокамі, каб мне было зручна. Давай гэта больш цямнейшымі зробім. Яны выдзяляліся крышачку. Так, ну вось тут у нас будзе дакладна... Па шырыні зробім вось так, і ўсё, зафіксуем гэта. Так, ну вось тут у нас будзе першы блок, гэта дакладна вось гэтыя надпісы. То бок, што тут звычайна пішуць? Projects about service contact blog. Ну, зразумела. Я вось не ведаю. Дарэчы, а давай спытаемся. Чаму я... Я вось не ведаю, як гэта лепей зрабіць. Зараз. Лендинг. Дизайн лендингу макеты. Ну, скинь мне, калі ласчыка. Во. Цудоўна. Раз, два, три. Расскажи мне, пожалуйста, если я хочу, чтобы мой сайт был в нескольких языках, то бок белорусский, английский и, например, польский. Мне нужно... И вот, возможно, в рамках лендинга мне будет сделать переключатель языков. То есть нам нужно просто будет как-то тексты переводить, либо нам нужно будет каждую страницу разметить. Есть ли, короче, простое универсальное решение этой задачи? Либо нужно будет плодить разные версии сайтов. Зараз яго запытаем про гэта. Бо я б хацеў, каб там мова переключалася. Адказваю як архітэктар. 3 падыхода. Адзін з іх рацыянальны. 2 складанасць. Асобныя сайты — гэта дрэннае рашэнне, асобныя старонкі ўнутры сайта часткова норм. Адна старонка плюс сістэма перакладаў — правільнае рашэнне для цябе. Ты ствараеш адзін лендинг, і ўвесь тэкст захоўваецца ў слоўніках. Прыклад структуры окей. Пераключатель мовы мяняе становішча. Інтэрфейс падстаўляе нужны тэкст. Што абавязкова зрабіць? Пераключатель мовы. Пераключальнік. Хедер кампактна без цягу. Што адбываецца? Урэлі. Я не здзіўлены. Для Google... Эшерей фланг для Google. Гэта кажа пошуку, якая версія старонкі для якой мовы. Окей. Крытычны момант. Пераклад — гэта не капіяванне тэкста. Вось, кожная мова патрабуе рознай даўжыні радкоў. І іншая структура сказаў і адаптацыя сэнсу. Калі мы проста ўставім пераклад, вёрстка паедзе, рытм тэкста зламаецца. Што гэта значыць для дызайна? Твой стаклянны бента-дызайн адчувален да даўжыні загалоўкаў і плотнасці тэксту. Таму рабі кантэйнеры з запасам, пазбягай жорсткай вышыні блокаў, закладвай перанос строк. Адзін код, адзін сайт, слоўнікі перакладаў, пераключатель мовы, апцыянальна окей, NBPL. Практычнае рашэнне без лішняга болю. Окей, будзем тады намагацца зрабіць вось гэтую, як ён прапануе, адну старонку плюс сістэму перакладаў. І паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Таму, у любым выпадку, у нас тут будзе недзе... Ну, ось тут, напрыклад, пераключальнік мовы. Давай нешта будзем пісаць адразу. N, B, L... Ну, напрыклад, ру. Няхай будзе. Так.
Ага. Вось тут у нас пераключальнік мовы. Давай паглядзім, што тут яшчэ звычайна размяшчаюцца. Ну вось тут будуць гэтыя. Вось тут будуць словы розныя, якія будуць ужо прамымі спасылкамі на кавалкі пэўныя гэтага самого лендынгу. Таму мы просто зараз размяшчаем, што яна тут будзе. А што вось тут яшчэ не напісаў? А, кантакты. Кантакт? Ну тут памылка, бо тут кантакт, гэта не патрэбна. Тут увогуле нічога няма, тут увогуле нічога няма, тут увогуле нічога няма. Ага. Ну давай пакінем гэты блок таксама пад нешта. Я хачу, каб ён быў не сіметрычным. Я не ведаю, пра што ён яшчэ пойдзе. Ну, зробім нейкі галоўны пераключальнік. Добра. Давай адразу сюды напішам, што ў нас там. Напрыклад, портфоліо 2, 3, 4, 5, 6. Давай вось так зробім адразу. Портфоліо, праекты, я не ведаю, радыё, няхай будзе дакументалка. Нейронкі, напішем, напрыклад, вось так. Чаму ты не зразумеў? А, не, ўсё правильно, гэта ж фрейм у фрейме. Окей. Якая канцэптуальная музыка грае. Окей. Родны флекс. Смешна, мне падабаецца. Нейронкі, окей. Тут будзе спасылка нейкая галоўная на сувязь. Ну, здаецца, ўсё ж таки трэба... Давай сувязь. Пакуль сувязь запхнем, а потым ужо будзем вырашаць. Зараз не будзем доўга думаць менавіта над самой логікай. Будзем прыкладна так рабіць. Окей. Далей. Гэта мы пакуль паніжэй закінем. Тут сувязь гэта зусім маленечкая кнопка. Давай мы вось так яе зробім. Ну, давай не будзем прыціскаць ужо. Ну, вось так, напрыклад, окей. Што далей? А можна ж гэты фрейм просто вось так по цэнтру ляпнуць яго і ўсё. Давай іх аднолькавымі пакуль зробім. Я не ведаю, гэта будзе мець сэнс ці не. Але пакуль будзем рабіць, каб мой унутраны гэты самы, як яго завуць. Божухна, нагадайце мне. Перфекцыяніст, во, быў задаволены. Ну тут мы ляпаем недзе мае фота. Напрыклад, вось так яно будзе. Пакажы. У яго тут, ну тут, канешне, ўсё так крыху паехаўшае. Трастбар, ну гэта зразумела. Я тут трастбар я асабліва яшчэ не напоўню, але у любым выпадку мы зробім гэта больш вузкім. Гэта ніжэй. І давай пакінем тут ўсё ж такі вось пад гэта месца. Тут, умоўна кажучы, будзе фота. Тут нейкі подпіс мяне. Блин, з аднаго боку мне падабаецца канцэпцыя трастбару, ну то там ты тыпу ці нейкі сертыфікат такі напхаць сюды, ці што? Не, сябе цішэй ўсё ж такі зраблю. Памятаць, на якой яна спасылцы. Касары, окей. Вось. Мы. Зараз я пагляджу, каб усё працавала. Ужо раз зайшоў. Цудоўна, все працуе. Вось, што мы маем далей? Сувязь, портфоліо, мова. Тут у нас будзе умоўная фотка. Давай мы ляпнем яе адразу. Ну, там 3×4 умоўныя. Ага. 3×4 умоўныя. Таксама закруглім гэтыя. Давай 15.
Ой, не то я запхав. Угу. Мені подобається, як буде виглядати такий стиль, то, що я хотів. О, слухай. А другое питання... Другое питання, видишь, что я хочу еще спросить? Раз, два, три. Слушай, а светлая темная тема в рамках лендинга это осуществимо? И насколько это добавит головника? Давай ще ось гэта зробім, бо я на самой справе зрабіў бы дакладна светлую цёмную, было б вельмі, мне здаецца, файна. Просто ўжо калі рабіць, то рабіць. Галаўніка дабаўляю ўмерана, калі закласці гэта адразу. Пазней значна больш. Для твайго ленднага я прабіў так. Асноўная тэма цёмная, яна з'яўляецца часткай айдэнтыкі. А светлая тэма дадатковая, сильна спрошчаная. Угу. Весь дизайн будуецца праз гэтыя пераменныя. Рэальны галаўняк, візуальны кантроль. Прыйдзецца праверыць. Окей, давай пакуль не будзем спяшацца. Просто нібыта больш карэктна рабіць светлы сайт, але мне так падабаецца цёмны, што... Каго я там любіў, справда, правда. Давай адразу ляпнем. Да что такое, я ж хочу текст. Что ты мне пропонуешь, я не разумею. Во. Угу. Привет. Женец на дуде гулец. Як там маркер списку ставится, я уже не памятаю. Просто ляпнем сюда. Интерпункт. Что такое? Во, есть. Так, далее ляпнем сюда его, ляпнем сюда его, ляпнем сюда его. Наприклад, там, я не ведаю, 75. Некий текст будет. Ага. Так, вось тут на адным узроўні з фотка нейкі... Давай, напрыклад, вось так ляпнем. Мне здаецца, праз вось гэтыя модулі будзе вельмі зручна потым адаптаваць гэты сайт пад што-небудзь. У тым сэнсе, што калі там у мяне памяняецца логіка на сайце, калі зменіцца яшчэ нешта, я просто тыпу гэтымі блокамі будзе значна больш аперировать, улічваючы тое, што я сам код не пішу, а буду менавіта праз агента гэта рабіць праз ChatGPT, здаецца. Ну, хутчэй за ўсё мы праз коды будзем рабіць, бо я за клауд пакуль не гатовы плаціць на такія таскі. Вось! І што мы тут зробім? Тут будзе нейкі файны слоган. 350 ляпнем. Файный слоган. Что это такое концептуальное мне заграла музыка? Длопка, крок. Я нават рэп эдишн, я такого не ведаю. Нічого собі. У нас ёсць нейкі рэп у Беларусі. Паважан. Так, тут будзе файны слоган. Крок, цмок, не бяды, рифма. Файны слоган. Ну, сюды запхаць трэба будзе дакладна нейкія шаурылы. Файны слоган. Давай подумаем спачатку, што мы сюда запхаем. Ну вось гэты трастбар. Ну, тип, я просто, мне вельмі падабаецца канцэпцыя вось на гэтым лендингу трастбару, але я не ведаю, ці патрэбная яна мне. Ёсць у мяне некая гарбата. О, ёсць яшчэ нешта. Зараз. Так. Ну, напрыклад, тут будзе нейкі софт, з якім я працую.
Бо я, ну, наприклад, DaVinci ліцензія. Давай запытаем. Слушай, у меня на генерациях в Nano Banana мне сгенерировало на лендинге такую зону, как Trust Bar. И там логотипы Adobe, еще чего-то. Скажи, это случайный момент генерации или концепция вот Trust Bar, она в целом присутствует в лендингах? И если присутствует, то что обычно, какого уровня контент внутри этого лежит? Чем человек сертифицирован, лицензирован, или просто с чем он там, условно говоря, работает? Либо какие-то конкретные кейсы? Давай зараз поглядим. Trust Bar, все, чудово. Trust Bar — гэта не артефакт генерацыі, гэта устаялы паттерн лендингаў. Яго функцыя хутка знізіць рызык у галаве карыстача праз бла-бла-бла, зразумела. Гэта кампактная зона з доказамі. З кім працаваў, дзе публікаваўся, якімі інструментамі валодае, якія ёсць дасягненні. Карацей, гэта пацвярджаем каштоўнасць. Кліенты, гэта платформы, гэта метрыкі і гэта інструменты. Логотипы рэальных брэндаў, метрыкі платформы, кейсы, Project Completed, View Reach, Years of Experience на кірункі. Ну, карацей, зробім Trust Bar дакладна. Просто мы там нейкія постаны возьмем. І ўсё. Trust Bar. Trust Bar. Trust Bar не будзе такім жа вялікім, мне здаецца. Ну так, ён тут значна візуальна менш. Вось так, напрыклад, мы яго зробім. Я яшчэ падумаю, што туды дам напхаць. Ну, гэта нейкія кейсы цікавыя працоўныя возьмем. І я думаю, што можна будзе ўсё ж такі там ліцэнзію DaVinci нейкую закінуць. Ну, гэта... О, можна будзе сертыкі закінуць. Ну, карацей, прыдумаем. Trust, давай, ось так зробім. Trust 1. Trust 2, Trust 3, Trust 4, Trust 5. Нормально. I think it's good. Я мерзотный. Так. Файный слоган. Скажи, як ти тут реалізуєш? Ну тут я на одно дублюю. Это project, это project, это project, это project. Тут я вось думаю, што партфоліо з відэа пачнецца пазней і партфоліо з яшчэ чымсьці. А вось тут Trust Bar тут. Я думаю, што одно і тое ж логіка дублюецца. А портфолио и Venture. Тут то же самое. Тут логотипу напхав. З одного боку гэта выглядае прыгожа, з другого боку, ну, типу, зараз усе гэтым карыстаюцца, таму... Вось гэта мне кавалачак падабаецца. Projects, Years, AI, окей. Давай мы пакуль далей пойдзем. Вось тут будзе менавіта гэтая дакументалка, про якую я казаў. Перенесем сюда текст. Документальное кино про грузинскую Арбату, наприклад. Мені здається, на кришечку не зміститься. Давай, наприклад, ось такими блоками будемо апелювати. Ага, ну я адекватно вже не знищаються.
Бля, яно ж гарызантальнае там, давай тады. Гэтай вокладкі ж гарызантальныя звычайна. Давай, ну, напрыклад, вось так. Улезе? Раз, два. Не улезе. Не. Раз, два. Напрыклад, вось так. Кажи, калі будзе 4. А що тут по отступах? Ну так, да, ось так мне подобається. Давай так само зробимо округлення. 25 побольше. Бо ютубовської буде форма. Ну, наприклад. Ось так. Давай зменшимо 75. Частка 1. Ой, треба самую тоненькую поставить. Вот так. Частка 1. Частка 2. Частка 3. Ага. Короткий оповед про бренд и историю здымок. Это можем поднять. О, ну вот так, я думаю. Тут ось так я зрозумів. Тут є ось така інформація. Я не веду, мені здається, це буде відламуватися весь час. Короче, покуль давай ось так. Копируем. Где там я? Сейчас будет буквально та же идея, которую ты мне уже генерировал. Скидываю макет. На местах белых прямоугольников будут встроенные видео с Ютуба. Можешь просто там сейчас сгенерировать что-то усредненное, типа видео, плеер и логотипчик Ютуба. Текст возьми с изображения, сгенерируй, исходя из тех требований, которые я предоставил выше. Давай поглядим, як он буде зараз менавіта так працаваць. Ну, павінен, я тут даволі дакладна яму ўсё напісаў, плюс мы працуем у межах праекту, я зараз усё праектамі працую, а не просто асобным дыялогам, таму я спадзяюся, што яго памяць не адляціць падчас усяго гэтага, усёй гэтай прыгажосці. Давай пакуль думаць далей. Ну, дакладна патрэбны блок з соцсеткамі. З усімі, на якія можна там падпісацца. Усё запар можна падпісацца, блядь, ужо. Соцсетак як у дурному. Пакеш. Ну, слухай. Маю рацію. Чого ти стрімиш на Укррегіон, якщо ти на білоруському говориш? Ну ось я такий бунтар. Так, давай ось гэта ляпнем сюди. Ну, ось так і будем працаваць. Я думаю, што вось гэта мы падцягнем вось пад гэты бок. Это няхай просто ляжыць на тое, каб яна просто была. Ну, слухай, не бяды. Адзінае, што мне, конечно, не вельмі падабаецца... Ну, блин, гэта не так важно ўжо. На самой справе можна ж сапраўды будзе браць не вокладкі з... Просто на вокладках з Ютубу будзе...
Будзе дадатковы тэкст, гэта будзе мусор, можа смецце, але мы можам просто сапраўды взять фотак, зрабіць вось такія тыпу псеўдаплееры і вось так усё і пакінуць. Няхай так і будзе сапраўды. Давай. Ось так. Где ты? Где ты, белая ракета? Давай это. Было б няблага, калі б ён зараз просто прымаў ад мяне результаты. Ну, зараз паглядзім, як хутка ён пачне губляць памяць, але... Еще нечто долго. Пяу. Где ты бачу? Ось тут будут соцсетки. Блять, а колькі их там зараз? Ну, напрыклад, гэта будзе Twitch, гэта будзе Telegram, гэта будзе... Ой, блядь, што гэта будзе? Яшчэ... Twitch, Telegram, Instagram, ну няхай будзе TikTok, няхай будзе X, і няхай будзе... Я думаю, што гэтую зону мы дакладна зробім маленькай. Вось нас... Да ёптыць. 2, 3, 4, 5, 6. Паколькі можна адразу зрабіць 350, амаль круглую. А, не трэба круглую. Я думаю, што мы просто зробім гэта... Занадта мелкім таксама не зробіш, бо іх не так шмат уже будзе на гарызанталі, гэта будзе выглядаць размазана. Але нібыта шмат месца і аддаваць такой херні не трэба. Ну, карацей, хер з ім. Зараз паглядзім, як гэта магчыма выглядаць будзе. Пакажы. Ён уже нешта ў сіні правальваецца, але... Ну, напрыклад, окей. Окей, давай ляпнем сюды. Гэта тыпу мова, гэта тыпу тут будуць спасылкі, тут будзе тыпу сувязь. Вось гэты блок зараз генераваць трэба. Я не падумаў просто, што будзе менавіта вось на гэтым кавалке. То бок тут мы зробім асобна, гэта будзе ніжэй, але сам факт пакуль няхай тут ляжыць. Тут будуць соцсеткі. Я думаю, тут 3 галоўных дзейнасці запхнем. Мы возьмем... Шоурыл по колера яшчэ дызайнерам быў, было б, канешне, здаецца прасцей, але то маем, правильно? Шоурыл колера корекція. Няхай тут будзе радыё голас. Що ён тут яшчэ напхаў? Ён напхаў просто праекты нейкія. Я думаю, што вось так. Ну і няхай будзе. Няхай тут будзе YouTube канал па нейронках. Чекай, давай вось гэта вышэй падымем.
Ну і напрыклад, я не ведаю ўжо, што ж, я столькі няма ў мяне дзейнасці, каб тут усё напісаць. Ну, у любым выпадку, тут шоурыл каляра карэкцыя, радыё голас, YouTube канал па нейронках, і чацвёртае, ну, напрыклад, хай будзе Twitch. Асабісты Twitch. Мы копируем вось такі макет, кидаем яго таксама сюды. Раз, два, три. Один, кажу. Смотри, скидываю макет. В правом верхнем углу прямоугольник. Это будет фотография. 4 прямоугольника светлых слева. Они подписаны каждый снизу. Возьми как логику того, что нужно разместить внутри этих прямоугольников, именно название. То есть придумай что-нибудь, но сделай все в соответствии названию. Trust Bar можешь также напихать чего-нибудь на свой вкус. Зараз ён напхае, конечно. Убачила рекламу новой оперы, поглядела на стваральнікаў, аўтар лібрэта Чайковскі, рэжысёр, заслужаны артыст РФ, хореограф, заслужаны артыст РФ, мастацкі кіраўнік, лаўрэат расійскіх конкурсаў, вытравілі магутнейшую беларускую оперную школу, захапілі рынок засранцы. Ну гэта не навіна зусім. Это зусім не навіна, там же нешта по Булгакову зараз ставяць яшчэ, ну, Купалаўскім увогуле пиздец, ну, блядь. Хоць бы нешта нармалёвае показалі, так людзі масава сходзяць у антракце сталі, ніколі раней такога не было. Вялікая магутная расійская культура. Ебень. Так, нічога новага, і далей будзе толькі горш. Шкада. Мой улюбёны беларускі актор тэатру Ігор Сігоў. Ён у РТБД шмат выступаў, ну, пэўны час ён быў там і дырэктарам нават. І здаецца, потым ён яго ў Купалаўскі перацягнулі, ці куды, не памятаю. Ось, ён зараз у Польшчы гэта. У Польшчы займаецца возіць аўтобус, карацей. Так, нешта ты тут. Ну, Трастбар, до речі, ён мне патлумачыў, як можа не мне блага выкид... Ой, я якраз на Булгакова хадзіла, гэта жаха не пастаноўка, сур'ёзна. Чаму не... Бля, я калісьці пайшоў, ну, прычым наш тэатр, гэта... Я не ведаю, хто там трупа была, які ён там... Карацей, на гарадскім валу які. І мы хадзілі на Горе от ума. Бля, гэта была першая пастанова ў свеце, з якой я сышоў падчас антракту, бо просто я не мог гэта глядзець. Мне так сумна было, мне просто... Такой, блядь, калі гэта скончыцца. Скарацей, лепей за стары РТБД для мяне нічога няма. Ебать, сур'ёзныя людзі прад'явы табе кідаюць Twitch, маленькі, што за... Гэты зверху, ну... Зайшоў на яго тэрыторыю. Асцярожна, асцярожна. Так, карацей, тут ужо няблага. Да нават давай так і скапіруем. Чаму я буду зараз ўжо... Зараз дызайн мы даганяць дакладна не будзем. Пау. Давай крышечку палі такі менш зробім. То ўжо занадта вялікія подступы. Ну слухай, не бяды на самой справе. Да ты паглядзі на яго, ён зараз стрыміць. Няма пытанняў. Няма пытанняў. А яму можна ўжо? Там Twitch же мае нейкія абмежаванні з 14 год. Хто яго пусціў сюды? Ну, трэба быць асцярожным. Тут братва не спіць. Ну, хоць трошки падсучыла з маці наконт яе хуё... На пару наконт яе хуёвасці. Адной бы зусім сумна было б. Не, ну, плёткі і пацуковы клуб — гэта наше ўсё. Гэта мы такое паважаем. 22 у нікнейме — гэта год нараджэння, мабыць. Магчыма. Ай. Слухай, ну не бяды, окей, мне падабаецца пакуль. Я падумаю яшчэ, што тут менавіта павінна быць.
Але ну, мы будзем пакідаць такога кшталту. Добра, давай соцсеткі далей зробім. А давай мы просто не будем ебать голову себе, вот так зробим. Чик. Сейчас я скидываю тебе очередной макет. Это макет без подписей. Здесь будут исключительно социальные сети. Слева направо. Twitch. Instagram. TikTok. Telegram. X, бывший Twitter. YouTube. YouTube дважды, пускай будет не 6, а 7 этих иконок, они равномерно все пускай будут расположены. Сделай согласно стилистике лендинга оформление этих иконок. И исключительно логотипы. То есть мы не пишем здесь текст, здесь просто узнаваемые логотипы, но стилизованные под наш лендинг. Ой, циртхе, я так люблю гэты эмодзі. Каро, до речі, не трэба ніяк яго спіздзіць. Мне так падабаецца гэты эмодзі коровы. Тільки єдно в голові мам якая. Вітусы, что за хлопчики в атэры? Майкла Джексона выкликаете? Майкл Джексон гэта база. Трэба ведаць, што Майкл Джексон не быў педафілам. Эпштейн быў, Майкл Джексон не быў. І магчыма, Майкл Джексон увогуле са светлага боку. Таму прыстай каменты наверх. Так, давай глядзець зараз, што ён нам нагенеруе. Джей Морс на ангельскай, што адбываецца? Блять, лол, сапраўды. Окей, за Джей Морс мне на ютубе дакладна страйк прыляціць. Так, давай, ну показывай. Давай. Угу. Давай иконки сделаем чуть более... чуть менее минималистичные, чуть более интересные. Опирайся на пример того, как ты оформил изображение в предыдущей генерации. Плюс на последнем ютубе, до последней иконки ютуба, сделай такую диагональную пометку, вылезающую слегка за края иконки, с надписью Live. Мне так падабаецца праца з нейронкамі, асабліва з чатом GPT, менавіта за таго, што сядзіш тут такі, як архітэктар, просто сусвет. Што ім нагаварваеш нешта, а потым ругаешся з ним увесь вечар. Ой, жыццё, якое мы заслужылі. Давай, пакуль ён генеруе, паглядзім, што мы яшчэ можна налепіць. Соцсеткі, я думаю, што ніжэй пойдуць на самой справе. Ці наадварот, мы можам соцсеткі, ведаеш, што з імі зрабіць? Блять. Мы их можем наоборот выше поднять, просто мы их зробим, когда уже будем менавіта сам сайт робить, мы их зробим невеликим. Что я делаю? Во. Ага. Это пойди ниже. Трасбар можно будет ниже зробить, а фотку... Ну, фотку я еще такую себе подобрал. Окей. А нешта ён колераў вырашыў тут дадаць, але сам факт, што ён зрабіў тое, што нам патрэбна. Ты, можа, спынішся. Дзякуй. Окей. Фігма. Да калі хто не ведаў, гэта мой вольны кавер на Педро. Вось такі чалавек. Ну вось так, напрыклад. Ну так, ён... Ці ўвогуле яго сюды запхаць? А покажи. Ой, не, уже занадто будзе там ж мелкіх. А мы будзем іх... будзе па чарзе. Мелкія, вялікія, ось тут таксама мелкія. Ну, паглядзім, окей. У любым выпадку гэта будзе недзе удвая больш тонка. Сделай такую же генерацию, но иконки и сама плашка должны быть по вертикали тоньше.
Поскольку иконки пропорционально уменьшатся, то мы увеличиваем между ними расстояние, чтобы они по-прежнему занимали всю длину, но сама генерация по вертикали должна быть уже. Именно сам вот этот вот блок лендинга. Хочется уже зрабіць, каб яно, ну занадта вялікая тут такая зона, тут яшчэ двойное выдзяленне атрымліваецца, ну типу адразу больш тонка зробім і пойдзем далей. Ну і не бяды, я нейкі сімпатычны азіят, не? Мне падабаецца. Прибегла драбязя глядзець на скуру змеі. У тебя змея скинула скуру? А дзе фотка? Чаго ты фоткі не показываешь? У тебя ж ты дакладна ў блюскай уже нешта запустила. Показывай нам цяпер. Так. Угу. Ну, амаль нічога не змянілася. Добра, давай. А, ну не, крышечку змянілася. Цудоўна. Так, подрэжем. Натуральна. Фоткі паказвай, хвастаецца яна там. Тебе вельмі прыгожая змея. Ты ўвогуле павінна пачынаць размову ў кожным чаце з таго, што свежую фотку скідваеш. Ведаеш, як кашатнікі. О! Давайте глядзець. Сапраўды, вось. Гэта калі хто не ведае, Цыртхе набыла сабе змею, вельмі прыгожую. Дарэчы, ну, здаецца, ну, я упэўнены, што мы тут побачым. Я спадзяюся, тут няма ніякай інфармацыі скрытай. О, вось такую змею прыгожую набыла. Покажу-ню. Што, гэта відэа, не відэа? Відэа. Во. І гэтая змея скінула шкуру. Где тут? О, не во. А что там нешта можна з ёй зрабіць? У сэнсе, ну, тыпу на крафт на нейкі пусціць. Я ж ведаю, што там вусы гэтыя, ну, пер'я дакладна. А вусы кашачыя забіраюць, каціны, яшчэ там нешта. З гэтай скуры нешта можна зрабіць можна, ці яна там вельмі хрупкая стане хутка? Нам з Патэйтычам таксама фоткі сваіх змей кідаць. Паладин, ты ж святы чалавек, ну ты ж паладин. Что ты такое кажаш? Конечно, не кидай. Ну, Питон, ну, прыгажун, вітаю. Ну так, вітаю, зігзаг хацеў сказаць, вітаю, пацук. Так, Питон вельмі файны. Я забыў, Цыртхе неяк называла пароду гэтай істоткі, але я такі сабе на памяць. Окей. Цудоўна. Цалкам. Яна крохкая, але бачыла, як эпаксіднай смолай заліваюць і руны заліваюць. Файна. Выразаюць. Ну, я зразумеў, што тут мела на увазе. Окей, давай далей ісці. Што нам сюды яшчэ патрэбна? Навошта ты пытаеш? Ну, навошта ты пытаеш? Просто адразу кідаеш. Ты не ведаеш, як мужыкі робяць. Просто зайшоў і як у поле пасеяў, просто дикпікаў нахерачыў ва ўсе чаты, потым баны выхапіў і пайшоў з адчуваннем скончанай справы дадому, да хаты. Так. Я думаю, што трэба будзе монтажны зрабіць блок. Менавіта з кім я зараз працую па монтажах. Ну, не зараз, а увогуле. Мы зробім вось такі блок. Іди сюды. Я ведаю, што мы зробім. Давай вось так. Вось. Раз, два. Не, чакай. Бля, занадта будзе шмат да халеры. Хаця гэта будзе блок менавіта пра відэа. Чаму за шмат? Нам же не трэба іх, няма задачы распхаць так, каб ніхто не здагадаўся. Нам ёсць задача, ну, напрыклад, я буду адзін зраблю, другі зраблю, трэці зраблю.
Ну давай мы сюда напишем, там я не ведаю. Рома Р. 135. А, нет, давай, справді. Давай ось тут 85 ляпнем. Нейронки, бизнес. Нейронки, бизнес. Наприклад, ось так. Угу. І на кожний блок портфоліо зробимо ось так. Нейронки, бізнес. Тут буде мастацтво. Мастацтво. Наприклад, Артур Ч. Рома Р. Тут нехай буде Віталь Б. Сі. Алло. Психология. Snake Pig JPG. Не отчиняется твоя посылка, все, ты нас подманул. Помню, что еще цирки скинула, давайте поглядим. Ой, ось так робить. Окей. Ну, мають рацію, зрозумів. Окей. Виглядає не бядим. Так. Ек. Давай наступний блок. Виглядає ефектно згодне. Мені так само подобається. І давай наступний. Этот блок портфолио. Справа крупно написаны имена людей, с которыми я работаю. Мельче будет описание условной их деятельности. А каждый из блоков — это отдельное видео. Также сделай там просто какие-то случайные обложки, соответствующие фамилии, соответствующие деятельности справа. Этот Твич полічив гэта з посылкой, подумал, что после кропки домен. Ну так, я зразумеў. Твич так само захотел поглядеть на змею, но Паладин только не обещал, и все. Тут уже нават Твич подключился, а мы зараз глядим тут. Никаких змей? Кайфово зрабіў на самой справе, мне вось гэта падабаецца. Мне падабаецца то, што я тут узяў шрифт за такімі зусім невялікімі, але засечкамі. Ну, ён камбінуецца нібыта з вось гэтым стылем такім паўночным. Вось забаўна было б, калі б спасылка апынулася існуючая, там фуры порна. У гэтым я на гэта спадзяваўся, шчыра кажучы, але ну вось такі паладзін чалавек. Што тут зробіш? О! Слухай, мне падабаецца. Я ведаю. Текст, трэба текст. Это решечку додать, каб нейкае тлумачэнне было. Давай я сюда ляпну. 1, 2, 3, видео. Давай. Ну, ось так, наприклад. Депозит фото. Бля, я не упевнений, что хочу отчинять ссылку с... Ну давай, я тебе доверяю. Дикпик. Сапраўды, чего я чекал? Окей. Окей. Ой, пригожий який. Да идите вы нахер, блядь, со своими этими регистрациями. Слушай, чихнуть нельзя без регистрации, заебали. Отличная генерация, мне понравилось. Я тебе сейчас скидываю этот же макет с небольшим уточнением. То есть ты уже то, что сгенерировал, оставляешь просто сверху. Расположи надпись, которую я тебе скидываю на дополнительном макете. Размеры этой надписи и форма взяты случайно. Размести так, чтобы оно классно сочеталось с остальными элементами генерации, которую ты делаешь. Бля, подсук, я хотел то же самое скинуть.
Чекаємо стрим кабанчика. Якого кабанчика? Ёсць нейкі кабанчик, якого можна пастрыміць? Калі я калі-небудзь у Польшчу пераеду, я абмажуся гэты стрым заплечнік і пабягу на дзікоў паляваць. Я думаю, што там такіх шмат даўбаёбаў, я буду адзін з іх. Гульня прыгожая. Чакаем. Так. Я нешта забыў, ці я нешта не ведаю? Што за гульня? Якая гульня? Што за кабанчик? Ну-ка, спасылку на трейлер. Хутка! Не паспеў. О, ты не чуў пра Adorable Adventures? Не чуў, ужо выйшла. Adorable Adventures. Ну, пайшлі. Адцягвайце мяне, канечне. Адцягвайце. Потому что я такі охотник працаваць, конечно. Героя меча і магії на знижці зараз. Adorable Adventures. Блядь, сапраўды кабан. Такі парсюк важный. Что гэта у нас? Say hello to Boris. He's a young, curious baby boar Сапраўды with an кабан, няма incredible пытання. sense of smell. And he's using his nose to learn more about the park he calls home. Ну гэта, я As так he разумею, explores, гэтыя Boris will працягі identify стрэяў і different ўсіх plants астатніх. and wildlife. Ну, я маю на ўвазе, што той He же... might get А не, distracted гэта больш from нейкая time to time. казуальшчына, здаецца. After all, some smells are stronger than others. He'll discover all sorts of things, including his adorable brothers and sisters. Ну, аркадная больше такая будет, здаецца. Ах, лол. Типу крафтач? Ёптать. Барсюковое ПВО! Подожди, ПВО, гэта на расійскае. Супраць СП... СПА. Супраць паветранай абароны. Ну, кайф. Выглядае як нешта вельмі мілае. Я хочу Христоса зараз пагуляць. Я сёння Руді закінуў на гэты, на галасавалку I am Jesus Christ і хочу самку набыць, бо, блядь, ну, гульня, у якой ты Ісус Христос. Яе хутка нахуй выдаліць са стыму, мне здаецца. Таму трэба паспець. Давай, паказвай, што ты там нагенерыў. Ну. Монтаж ваших відэа. Типу тут і расійскае, і украінскае, і беларускае, блядь, усё ў кавалку. Ну, няхай, окей. Галоўнае, што сэнс запамаўся. Лейбоник у нас играет. Цудоўно. Чик. Давай тут подрежем. Ну, ось так. Ну, не бяды. Мы нешта ўжо тут ад такого касмічнага сінта перайшлі ўжо тут нешта такое прыроднае. Ну, не бяды. Окей. Христос адзін і магутны. Мой Христос гэта цыртхе угарае з гэтага, з-за кабанчыка. Ну, выглядае не бяды на самой справе. Там є асноўная сюжэтная лінія з лясным пажарам, якая раскідала сям'ю Барыса, яго завуць Барыс. Няма пытанняў. І шмат міні-квесцікаў ды сакрэцікаў. Я ўсё стрейс скончыць не магу. У меня там пройдзены вялікі кавалак, я потом нешта выдарыў, месца было патрэбнае на вінце і так і не скончыў. Не, з песняй хрыстосаўсцямі. Сладкая твой ходун. Так, ну не бяды. Пакуль усё не бяды. Што мы маем? Мы спускаемся сюды. Тут мы бачыць будзем нейкую базовую мою інфармацыю. Ну, не толькі маю, магчыма, мы перабуемся і на кагосьці іншага будзем рабіць сленд. Мне просто цікава сам працэс прайсці. Так, вось тут фотка з таксама нейкім тэзісам, тут трастбар, тут усе соцсеткі. Блядь, як мы іх, халера, божух нам. Спасылка на дакументалку па гарбаце. Тут спасылка будзе на нейкія прыклады маіх прац.
Тому што нейраблок трэба нейкі будзе зрабіць. Ну давай падумаем, воно што там можа размяшчацца. Я ведаю, што там можа размяшчацца. Тэкст. Нейраасвета няхай будзе. Не ведаю, як я яшчэ гэта зараз назваць. Давай ўжо зробім. Два, три, чотири. Ой, блядь, дурень. О. Нейросвета. Тоді грав у I Am Jesus Christ, на репіті грала Дригва Тезаурус, а чмурена стримбив, полова білтича на меморі стягала, ралів закльон відповідний створив. О, кайф. Я до тоді час від часу заходжу. Браць гульню на наступную плынь. А там ёсць падказка з тых, што ёсць у стрымера. Была, дарэчы, дай праверу. А браць гульню на наступную гэта. Пуры Фембойс, пакажы. Блядь, меня на Твичы зараз я не вылечу. Блядь, гэта сапраўды. Ну што, дары, хули ты думаў? Ой, бля, які ўжо жах. Дарэчы, all review very positive. Блядь, кошмар. Дары, я персонально для цябе запушчу закрыты Steam і стрымы будзем гэта гуляцца з табой. Абодва будзем распранутыя і на відэазванку. Так, що тут у нас? Я забыўся ўжо, што я раблю. Хопіць мяне это самае адцягваць на фуры хлопцаў. А тут нам таксама будзе патрэбен тэкст. Дакладна тут будзе нейкая саммары. Я думаю, што нават гэтыя саммары мы зробім першы блок пра нейра. Хто я написал нейра? Нейра. Страшно, вельмі страшно. Мы не ведаем, што тут ахвай. Да даведаешься, не хвалюйся. Да даведаешься. Все будет здорово. З ёй папрацуе, яны пераробяць версію электронную і аўдыё, выпусціць новы наклад перапрацаванай кнігі. Давай мы прости зробім. Толькі адно пытанне. Блок пра нейра. Не зрабіць якасна з першага разу. Вы ж разумееце, што блок, гэта тэкст. патэнцыйны хіт. Гэта не чарговая прахадная кніга, якіх выдавецтва Эксмо штампуе проста мільёны. Гэта кніга, якая стане ў пэўнай ступені падзеі ў літаратурным свеце. Чаму б трошкі не замарочыцца і палепш не папрацаваць над гэтай кнігай, замест таго, каб потым траціць грошы і перавыдаваць яе, яшчэ адзін наклад рабіць. Гэта ўсё вельмі складанае, незразумелае мне. Я думаю, што вось да, вы можна будзе суаднесці тое, што ў спасылках будзе на пэўныя розныя соцсеткі, напрыклад, ці праекта, і тлумачальны тэкст нейкі. Во. Бо, напрыклад, у партфоліа відэа, то, ну, тут усё зразумела. Вось відэа я зрабіў, а нейрасетках, ну, значна шмат больш варыянтаў, таму мы вось так зробім. Цяпер звяртаемся з вамі да навінак беларускага кнігавыдання ў Беларусі і за яе межамі. Аднойчы паспрабуеш, а там, глядзі, і спадабаецца. Канешне, спадабаецца. Якім выйшла новая кніга беларускага паэта Дмітрая Строцава. Я не ведаю, як гэта правільна прачытаць. Гэта ўсё ўжо 100 раз праверана. 100 разоў. Неяк так. І ў гэтую кнігу позна, ўвайшлі паладзін, пераклады позна. ягоных вершаў на чэшскую мову. І вось што пра кнігу ў Фейсбуку паведаміў сам аўтар. Дамова дарэза звод. Я зразумеў, які там кліп. Так, давай, што тут у нас? По 4 прямоугольникам будут ссылки на разные то проекты, то социальные сети, то какие-то видео, в общем, на разные элементы деятельности относительно нейросетей. Под каждым из них текст. Текст весь в едином стиле, все центрировано, все красиво. Текст, который под прямоугольниками, можешь заменить на случайный, чтобы они не повторялись из блока в блок, чтобы выглядело на макете интереснее. Антона Гриневича. Кладней, гэта перавыданне таго самага спеўніка, які выдаваўся амаль 100 гадоў таму. Кніга гэта унікальная, паколькі гэта першы спеўнік для дзяцей, складзены з беларускіх народных песень, якія фалькларыст Антон Гриневич збіраў з 1905 па 1924 год у розных кутках Беларусі. І ў гэты спеўнік увайшлі 33 творы з мелодыямі. Гэта песні, прыпеўкі, калыханкі і забаўлянкі.
Кніга вельмі прыгожая, яна вельмі стылёва аформленая, такая даволі яркая, прыемна трымаць яе ў руках. І гэтая кніга ёсць у продажы ў нас у кнігарні кнігаўка, і таксама можна яе заказаць онлайн гэта з што такое? сайта кнігаўка.com, і таксама ў нас А, на гэта з майго... Тут я першы рабіў лендингі, окей. Каманда онлайн-часопіса Таубін і шведскае выдавецтва Аріэль Форлак выпусцілі зборнік украінскай паэзіі ў перакладах на беларускую мову пад назвай «Прасловы і нейрасвета. цішыню між імі». У аснове кнігі падборкі ўкраінскай паэзіі, якая публікавалася на сайце часопіса Таубін. І гэтая кніга Так, таксама агулам мне даступная падабаецца, ў нас што у ён продажу ў прыдумаў. кніхаўцы. Гэта вельмі Смотри, прыгожае, мне... такое Раз, два, прыемнае три. навобмацак Смотри, выданне, алло, са зместам один. якога яшчэ не 1, 2, 3, знаёмілася, 4, але 5. вельмі цікава будзе пачытаць, Часу з-за таго, што ў мяне разумею, грае што ОБС гэта такія у той жа вельмі час, актуальныя і творы, шмат сучасныя да халеры ўкраінскія, чаго у тым запушчана. ліку, я Вот, думаю, зараз што пайшоў шмат уже з іх тэкст. будзе Часу прысвечана карацей і фрызіць вельмі хром, і такое не чытаць адразу вельмі ляціць цікава, вось я гэта люблю акно украінскую літаратуру, наогул, тэкст. украінскую паэзію. Короче, Ну, як бы не жаданом адзіным мне хочацца нравится, пачытаць как ты усё сейчас это чагосьці задизайнерил. іншага з украінскай Ты вместо літаратуры. текста сделал ссылки с Ну, иконками і што ж выйшла и в нашем выдавестве, у выдавестве Лешкевича за тезисами. садовик у нас Это вышло круто, но одразу их 3 сейчас кнігі. слишком много. Першая Давай вот з іх этих гэта иконок мы кніга оставляем под Падлеткава, каждым кніга изображением 3, традыцыйная, гэта працяг Вольнера а весь Валерія остальные, Гагеева, все остальные частка 4 под другая каждым под назвай изображением меняем «Бясконцы именно идзі». на текст. То есть Першая кніга там как Вольнера будто бы Гагеева считаем, что «Позвала там нас ведаць». Я руками ўжо написан прачытала гэтую комментарий кнігу, к таму цяпер я прачытаю другую, і тады ўжо проекту. раскажу вам адразу То есть у пра нас есть абедзве, 3 иконки так с будзе тезисами, и лагічна. потом такой вольно написанный І текст. першую кнігу я правіла чытачам Всё остальное отлично. 200 гадоў з Так, зараз там 13, трэба будзе 14 пачатак выдаліць, які... Падлеткава, але там смотри, няма алло, ніякіх кто-то... такіх складаних рэчаў або нейкіх сюжэтных Короче, штук, вот, якія б я не раіла чытаць адсюль дзецям удаляем. маладзейшага ўзросту. Чакаем. Да рэчы, на трансляцыі Наша радыё зусім нейкі ж спячая бот далучыць навінка, гэта польскі нейкі ж бот далучыць да сцэнер. аккаунта немагчыма. Хай у чаце паведамленні з'яўляецца, што зараз грае ідзе, бо песня скончылася і нават не ведаеш назвы. Ну там на экране самом ёсць гэтая... Вось гэта ж надпіс гарызантальная рыса, гэта менавіта то, што грае зараз. А наконт таго, што грала, ты можаш заўважыць, што вось тут ёсць гэтая стрэлачка. Карацей, мы ж зараз транслюем просто наш працоўны варыянт проекту. Гэта будзе апка. Гэта будзе паўнавартасная апка, якую можна загрузіць. Яе ўжо зараз можна загрузіць, мы просто яшчэ ў бету не выйшлі. Вось, і там будзе пэўная інфармацыя. Там будзе зараз, што будзе граць, што ўжо грала. Карацей, уся інфармацыя будзе. Зараз гэта мы просто вось крышачку людзей збіраем на тое, каб нас паслухалі, пра нас даведаліся, і магчыма, камусьці, ну вось я там глядзеў, што Пурбай увесь дзень слухае, Ауч Патэйта таксама пасля стрыма вось на вельмі доўга застаўся. Вось, карацей, мы просто так вось, пакуль каб яно было. Паколькі ёсць магчымасць стрыміць гара 24/7, просто ведаеце, калі там ніхто з беларусаў не стрыміць, можна зайсці, паслухаць беларускія песні, беларускія падкасты, кавалачкі. А вось такая механіка, будзе шмат чаго. Таму, калі будзе жаданне, я абавязкова зраблю паведамленне пра бета-тэст. Калі будзе жаданне, то можна будзе далучыцца. Вось. Шо ты там? Не. Раз, два, три. Нет, ты меня неправильно понял. Вот то, что ты сгенерировал, я прикрепляю тебе это еще раз. Мы оставляем все как есть. Просто 4 нижних рядка с иконками и тезисами удаляем, и на их месте размещаем рукописный текст. Рукописный текст не в смысле курсив, а в смысле просто обычную текстовую заметку. То, что рукописный, это я оговорился. Просто в том же шрифте какой-то случайный поясняющий текст. А иконки и тезисы, я повторюсь, оставляем такие, как на том изображении, которое я тебе сейчас прикрепил. Это хорошая версия. Пайная брахалка такое патрэбна. Вялікі дзякуй. У нас канцэпцыя якая? Мы, акрамя таго, што акумулюем вось гэты беларускі контент, мы чарговыя акумулятары беларускага контенту. Я думаю, шмат такіх пачынанняў было. У нас ідэя такая, што каб чалавек вось сапраўды меў магчымасць просто ну вось як мы заўсёды ядзім пад YouTube, там працуем пад нейкую музыку, там пад кагосьці, пад нейкія стрымы, нешта займаемся сваімі справамі, і вось каб у чалавека была магчымасць заўсёды, там незалежна ад свайго размяшчэння, вось просто пачуць нешта беларускае. Там, канешне, ёсць і на расейскай, і на польскай, і на украінскай, і на французскай, здаецца, песні, але ну гэта ўсё ад беларусаў, то бок творцы контенту беларусы. Вось і нам нібыта мы не вельмі паспелі з ідэяй радыё у 26-м годзе. Але ну гэта стрымінг. Гэта просто стрымінг беларускага контенту і сучаснага, і не вельмі.
Ну, нам таксама падаецца, што ну кайфовая сама задумка. І ведаеш, калі робіш праект, трэба думаць аб тым, што сука, дурань, блядь. Дебілоид. Пачынаецца ўсё, пачынаюцца спрэчкі, бля, калі ён зараз зноў зляціць. Ай. Можна тебе тут намаляваць нешта? А давай я его зраблю вось так. Ой. Вось, карацей, калі ствараеш прадукт, трэба ў першую чаргу задумацца, ці карыстаўся б ты ім сам. Вось я б дакладна гэтым карыстаўся. Таму я вырашыў, што трэба прымаць удзел. Ось так. Повторяю еще раз. Я прикрепляю тебе изображение, которое меня устраивает. Тебе не надо сейчас менять что-то на этом изображении концептуально, фундаментально. Твоя задача, я сейчас скопировал это изображение, пометил на нем зону, которую нужно удалить. То есть все, что выше, ты оставляешь точно так же, как есть. Внимательно изучи изображение, которое я прикрепил. Оно должно остаться таким же. Но 4 нижних рядка мы меняем на текст, который написан просто как текст. Как, например, чья-нибудь цитата. Например, автора проекта, к которому относится этот текст. Ну, зараз яшчэ раз паспрабуем. Калі ён зноў будзе упрэцца вось в гэтую хуйню, то мы просто пакінем, як ёсць і ўсё. Мне просто не падабаецца вось, ну, вось так яно выглядае не зусім дёшава. А вось тут, а вось тут сама канцэпцыя мне падабаецца. Вось калі б яны вось так в радочак былі і вось тут тэкст быў, бля, гэта быў бы раз'ёб. Але мы зараз закалхозім нешта. Калі што. Во, менавіта ты да радыё, здаецца. Ну, я рады, што камусьці спадабаецца, што камусьці падабаецца, я рады, што нехта там заходзіць. Зараз ужо не... А, не, тут 3 чалавекі сидзіць, Potato, Pureby і Foyer. Я думаю, што зараз уже хутчэй за ўсё нікога няма. Так, толькі Пурбай. Ужо там уже стрымеры павінны былі павылазіць. Да і вечар ужо. Ёптаць, ужо амаль 10 у мяне. Нічога сабе. Нічога сабе. Гэта я так доўга сёння працаваў, аж шалець. Гамін глядзіць 15-й стрым запар. Ну што за чалавек? Ну, блядь, ну легенда, тупо легенда. Блядь, які ты добень, сука, бесишь мяне. Не ты, Гамін. Карацей. Зараз яго запытаем, ці здзекуецца ён з нас. Звычайна ён разумее, што ён памыў. В прошлый раз ты прав, зараз їхав. А що, куди поділося? Що з гуком? Може пісня біта? Маршева пісня, що подлагла. Ну, давай яшчэ один раз на яго накрычым. Але нету, не. Складана, вось мне гэтым ChatGPT не вельмі падабаецца. Ён у пэўны момант сам сабе нешта прыдумаў, усё, вось з гэтага яго зараз будзе выбіць просто амаль немагчыма. Ён такі, блядь, не так лепей. Дебіл. Bell Galaxy Online. Я не ведаю, што гэта такое. Спасылкі я, прабач, асабліва не адкрываю левыя. Шмат месяцаў таму падаравалі каньяк, які не п'юць слова зусім. Надоечы прыдумала, куды прыстроіцца, чорная гарбатай спалучаецца. Будзьма. Кайф, будзьма. Ой, каньяк з гарбатай гэта база. Я, дарэчы, шмат хто не ведае, каньяк з кавай. Вельмі файная рэч. Прычым я не салодкую каву заўсёды піў. Вось каньяк такі, яшчэ духмяны быў. Просто адвал усяго. Давай паглядзім, што атрымаецца ў яго, не? Твое здоровье, цётки. Ой, сука, ты генерат, блядь. Окей, давай возьмем. Нема часу. Не, час ёсць, але я не хочу зараз займацца. Все равно потом будем перерабляць кожны блок. Я вельмі боюся моманта, шчыра кажу. Ну, как боюся? Просто не хочу, каб надыходзіў той момант, калі трэба будзе ўсё гэта пераўтварыць у... Як яго завуць, блядь?
у тэхнічную дакументацыю, карацей, на генерацыю. Гэта ж маднявая кава па-ірландску. Ну, яна увогуле ўжо даўно не маднявая, мне здаецца. Ну, магчыма, зноў маднявая. Па-другое, так, а кава па-ірландску ёсць такое, але кава па-ірландску гэта Бейліс і звычайны Джэмісон. Брэндос там не асабліва. Які брэндос у Ірландыі, камон? Толькі спізджаны. Не, ну там, магчыма, ёсць нейкія культываваныя віды вінаграду, але ну холодна ж. Там у брэндзе не варыянт. А так, Irish кава, гэта... Ну, гэта Irish coffee, гэта ж зусім... класіка. Гэта буквально літаральна класічны коктейль. Калі мне не падвануе памяць, ён нават у ABA зборніку ёсць барманскі. Так, на света. Ну вось, пакуль мне падабаецца гэта, але вось тут я думаю, што нейкі тэкставы блок трэба будзе ўставіць, каб яно разнастайна выглядала, бо мне не вельмі падабаюцца вось гэтыя два блокі. Але калі б вось ты, блядь, дурань, мне зараз... Мы яго наябем, ведаеш, што мы зробім? Просто паспросім яго вось гэты кавалачак загенерыць. Здесь 4 блока текста. Просто здесь будут какие-то вырезки из каких-то пресс-релизов, какие-то отрывки прямой речи. В общем, 4 вертикальных блока со сплошным текстом. Так. И блытайте за Irish Крым. Irish Крым. Ши Irish Крым. Было б смешна, калі б не было сумна, бо ў Ірланды, блядь, літаральна тая ж самая гісторыя, што ў беларусаў і украінцаў з Расіі, толькі ў іх з Брытаніі. Імперыі, блядь, заўсёды літаральна аднолькава сябе паводзяць. Літаральна аднолькавыя людзі, сэнсы і літаральна аднолькавае самаадчуванне ўсіх, хто вакол гэтых імперый. Ось, ну давай паглядзім, тэкстам яго атрымаецца, ці ён зараз таксама будзе імправізаваць. Так смачна пра Irish каву размаўлялі, я б зараз папіў, але ну не, я ўжо кафеін так позна не буду. Можа па віно з'ездзіць? Заўтра ў мяне выходны. Бля, дарэчы, мне заўтра выходны, мы можам пастрыміць у дзень якую-небудзь халеру. Я заўтра збіраюся перасабраць сабе крыху сцэнаў у гэтым, у ВБС-кі. Павазіцца з гэтым, і потым, магчыма, мо нават у гэтага. Сука, дебил, блядь. Все, с этой картинкой... 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ой, есть. С этой картинкой мы закончили. Подтверждаю, я принял, все обрадовались, мы отнесли это в продакшн. Сейчас я тебе скидываю новую генерацию. Давай еще раз. И все, ён просто одну і тую шлепіць, просто уже... Часто здараюцца вось такія ў яго кліны. Я вось не ведаю, як з іх экалагічна выходзіць. Я кожны раз просто раблю новы праект, скидываю туды вось гэты дыялог, моўна, і ствараю наступны. І на базе з папярэдняга дыялогу, ну, просто можна працягваць працу. Мне вось заўсёды былі розныя спосабы выходзіць вось з такіх клінаў, што вось яму все, просто яму паябаць. Ён робіць вось гэта. Потым ён робіць, піша вялікі тэкст, што яму трэба зрабіць. Усё роўна робіць гэта. Потым ужо новы кавалак, ён усё роўна робіць гэта. То бок ён не клініцца, яго вельмі складана бывае оттуда по одной і той же схеме выцягнуць з такіх кліноў. Эй, вітаначкі! Бачыліся сёння ў Рудзі, рады цябе бачыць. Сёння якраз чытала кнігу ў тым ліку... Да, блядь, ну, сука, дэгенерат. Ну, літаральна... О! Блядь, як мяне гэта раздражняе. Давай, напишем. Слухай, я ведаю, что я зраблю. Конченый. Раздражняє.
Отдай мне промпт, які я могу тебе скидывать наново, каб ты мне генерил тое ж самое. 1, 2, 3, блядь. Блядские, это 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3, 8. Отдай мне промпт, по которому ты мне сможешь продолжить генерировать то, что генерировал до этого, без своих затупов в отношении того, что ты мне уже 4-й раз генерируешь одну и ту же картинку. Отдай мне именно промпт. Сука, дурень. Я гляджу, на які стрим не зайдзе, адны тыя ж твары нейкі. Ну, а що тут нас? Мы тут усе рэйдамі адзін да аднаго ходзім. У мяне ўсе падпісанты беларускамоўныя, вось менавіта ўсе, хто... Я калісьці стрыміў на расійскай. Зараз вось усе падпісанты, якія тут ёсць, якія прыйшлі менавіта на беларускі контент, яны усе з рэйдаў. То бок, магчыма, адзін чалавек з інстаграма падпісаўся, я там кавалачак выкідываў стрыму. Ось, павінен быў перайсці. Усё, усе астатнія літаральна ад Рудзі, ад Магільшчыка. Ну, першую чаргу ад Рудзі, і не першы Рудзі зарэйдзіў. Магільшчык прыходзіў некалькі разоў на першыя пачаткі. Ну, я не помню, я сам памятаю, сам за кагосьці там схадзіў, і мне накідалі потым зваротных рэйдаў, і ўсё, і вось усе вы прыйшлі з розных іншых стрымаў. Таму нічога дзіўнага. Трымаем на плячах увесь онлайн, но можаш сюды заскачыць. Там новыя тварынікі будуць, што гэта? Да рэчы, калі вы зараз яго там зарэпорціце выпадкова, ну, яго ж забаняць, я ўпэўнены. Бо, ну, ён малы. У Твіча ёсць пэўнае абмежаванне па ўзросце. Блядь, почекай, ён мне... Якая нахуй нейросвета? Що ти робиш? Я ж сказав... Я зрозумів, у чим його проблема. Ты... Аля, 1, 2, 3, кажу. Ты понимаешь, что я прошу тебя сгенерировать... Не эту же картинку с словом нейросвета. Я прошу тебя генерировать уже новые... Давай мы его паспрабуем из клина гэтага вывести. Давай вось так. Новый макет. Вось так. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Да, блядь, ну хопіць уже тут. Чамусьці яму ўвесь час патрэбна, як старому карчу, просто па саду трэба раскачацца, каб пачаць записывать мой голос. Во всех прямоугольниках возьми случайное изображение. Мы зараз паспрабуем яму скарміць просто левый макет, каб ён забыўся про тое, што ён чамусьці вось, блядь, загіперфіксаваўся. Можа, яму так слова нейросвета спадабалася, он такой: да, про мяне распавядзі. Ось, і гэта... Я заклинила, я не ведаю. Але мы спробуем зараз праз гэты макет, а потом повернемся до того. Перший коммент на стриме, калі ўсё. 14, здаецца, беларусы не кажуць міленіялы, беларусы кажуць гаўно малое. Міленіялы, так, да рэчы, ужо дзяды. Ты памятаеш увогуле? Я міленіял. Нам міленіялам ужо 30, от 30 до 35 год. Можна коротко чым сенс працы? Конечно, гляди. О, до речі, коментарі на ютубе. А як тебе на твічі шукаць? А давай я тебе напишу зараз, гляди. Ось так. Ось гэта мой нікнейм на твічі. І увогуле, калі я ёсць у соцсеткі, хутчэй за ўсё гэта будзе ці Машніцкі, ці Кірыл Машніцкі, ці нешта падобнае. Ох, ты ж, блядь, які ты, сука, уже то все, ты зусім сышоў ад гэтага. Ад промпта. Дэбік. Давай мы тады вось што робім. Мы робім першапачатковы промпт, нанова яму кормім. Складана. Ось я просто хацеў гэта. Я сёння планаваў спачатку стрым назваць Нана-Банана 2 і генерировать усё там, але паколькі я не хацеў сам пісаць промпты. Карацей, просто зараз бы было значна больш пераключэнняў паміж вокнамі. Я вырашыў, што просто на стрыме гэта будзе выглядаць брыдка. І вырашыў усё генерыць праз ChatGPT. Тым больш яму зараз нядаўна накруцілі, но мазгоў на
генератыўную мадэль менавіта гэтых відарысаў, як яна там завецца, далі, здаецца, у іх. Вось, і... О, Абібок падпісаўся. Вялікі дзякую, вітаю нашай нейракамандзе. Вось. Што я казаў? Ну і карацей, ён няблага працуе, але вось гэтыя моманты, калі ты доўга нешта генеруеш, ён заўсёды злятае. Гэта заўсёды няма ніякіх, я не чуў ні пра нармалёвыя гэтыя спосабы утрымліваць нешта. Там ёсць спосаб, што ты робіш вось адзін універсальны промпт, і кожны раз яго скідваеш вместе разам з новым заданнем. То бок ты пішаш заданне, а потым гэты промпт прыкрепляеш. Але мне проста западло зараз гэтым займацца, таму мы дамучаем яго вось так. А фею я там яшчэ не адказаў, я памятаю. Глядзі. Справа вось у чым. Мы зараз праз нейронкі хацім згенераваць мне лендинг. Мы з самага пачатку, ад самой ідэі і што там павінна як размяшчацца і нават парады па дызайну, бярэм ад нейронкі. То бок мы рабілі глыбокае даследаванне на мінулым стриме на Ютубе, ёсць запіс, можаш глянуць. Вось, і мы вырашылі, што ў нас будзе вось такая стылістыка, як зараз маднява ўсё вось гэты глас, сцёклы, шкло, і вось гэты бенто стайл, вось такі зборны. Зараз сённяшняя наша задача, колькі мы ўжо займаемся, 1,5 гадзіны ёй займаемся, шалець. Мы збіраем менавіта макет. Я ўжо сам прыдумваю, што мне вось павінна размяшчацца на макеце майго лендингу. Зараз усё прыкладна, проста вось дзе што будзе распавядацца. Мы робім вось такія макеты, глядзім, як гэта выглядае, і па кавалачках генеруем гэта праз нейронку, каб паглядзець, як яно прыкладна можа выглядаць у той айдэнтыцы, якая мне падабаецца. Вось і ўсё. Гэта наша задача на сёння. Мы сёння вось хутка скончым ужо сам макет. Я яшчэ думаю, што я хацеў, у мяне зараз 3 выходных, я хацеў, што можна было на выходных гэта пастрыміць. Паглядзім, ці ў выходныя мы сядзем і так тлуста просто скончым гэтую працу, ці хутчэй за ўсё я зраблю макет, у выходныя з ім яшчэ папрацую, трэба з ім паночыць, і потым нанова на яго паглядзець, каб, дакладна разумець, што вось гэта менавіта тое, што я хачу. То бок, каб ён паляжаў крыху ў галаве, і мы нешта з ім рабілі. Бо, не хочацца яго 1000 раз потым рэдачыць. Таму хутчэй ўсё скончым на наступным тыдні. Але калі будзе натхненне, магчыма, і ў выходныя бахне. Зумеры, даруйце. Хацеў распавесці коротка, у чым справа. Распавёў ужо. Нефракамандзе, нейраглядач, а данаціць будзем мемкоінамі. Нешта не зразумеў, што ад і патрабуецца. І нам АЧІ у першую чаргу зрабіў само даследаванне, то бок мы яму знайшлі шмат фундаментальнай інфармацыі, як фарміруюцца лендингі, што на іх павінна быць і гэтак далей. У нас гэта даследаванне ўжо ляжыць, і мы будзем гэта выкарыстоўваць асобным промптам пазней, калі будзем само напаўненне ацэньваць. А зараз вось гэта АЧІ нам генеруе. Ты ж бачыш, вось наш ChatGPT. Во, наш ChatGPT, що він таке? Ён ёбнуўся крышачку, я зразумеў. Давай мы повторим просто тое, што мы ўжо рабілі. Усё, здаецца, магчыма, ачуняў. Давай. Дзе фігма? Вось, і мы з нейронкай размаўляем, вось я макет роблю, збіраю гэта сам рукамі, а АЧІ нам генеруе по гэтаму макету. Усё проста. А потым, пасля мы гэты макет, калі я ўжо яго збяру, цалкам я яго таксама ўжо разам з тым промптам, які нам зрабіў Gemini па глыбокаму даследаванню па інтэрнэту, мы яго падлатаем гэты лендинг у сэнсе, там, каб ён быў прывабным, каб ён быў карысным, каб чалавеку было на ім прыемна знаходзіцца. І кодзіць мы лендинг таксама будзем праз нейронкі. Хутчэй за ўсё, не хутчэй за ўсё, 99,9%, што гэта будзе кодекс ChatGPT. Вось, карацей, усе задачы будуць у нейронцы. А ён генеруе як відарысамі. Ты ж бачыш, браце, вось гэта ўсё згенеравана не відарысамі. Вось гэта ўсё не відарысы. Вось гэта ўсё, вось яна. І вось ён зараз гэта менавіта робіць. Вось я яму пішу, што нам трэба, ён нам робіць выяву. Працягваем. Адцягнуліся на ўсе размовы, адцягнуліся на гэтае самае. Давай вось паспрабуем усё-таки закалхозіць гэты кавалак. Это горизонтальный блок, состоящий из 4 блоков для текста. Текст нанесен случайно. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, снова залагало. 1, 2, 3, 1, 2, 3. О!
Это горизонтальный блок, в котором только текст, не будет изображений, 4 вертикальных блока текста. Текст замени на любой случайный, как будто бы это выдержка из какого-нибудь пресс-релиза или комментарий, неважно. Текст должен быть просто как будто бы написан. Не тезисы и не иконки. 4 равномерных текстовых блока. Больше на генерации не должно быть ничего, кроме нашей соответствующей идентики и ее элементов. Карацей зрабіць промпт, каб шый зрабіў лендинг з кодам. Так, ну, калі зусім спрасціць, то так. Але, ну, так не будзе працаваць, што ты просто робіш один промпт, і ён адразу все генеруе. Вось мы просто зараз па кавалачках збіраем гэты тэкст, гэты лендос. Мы потым як гэта будзем рабіць? Гэта я ўжо па-за стрымом буду дакладна рабіць, я просто, можа, запіс нейкі зраблю, каму там будзе цікава, пакажу. Мы вось гэта па кавалках таксама яму скормім, усё патлумачым, дзе што размешчана, якія спасылкі павінны куды весці. Ну, то гэта будзе вельмі вялікі кавалак працы. Нам GPT будзе праз глыбокае даследаванне рабіць вялікі тэхдок, тэхнічную дакументацыю. Потым па гэтай тэхнічнай дакументацыі па кавалках мы будзем запытваць у кодекса код, збіраць з гэтага лендосу сябе на кампе праз React, хутчэй за ўсё. І лаяцца яшчэ 1-2 вечары з тым, што ён навараціў нам нейкай херабары. Ну, гэта дакладна так будзе. Вось такі план. О, блядь, нарэшце ён прабіўся. Будзем лічыць, што ён справіўся з задачай. Ну, будем лічыць, што я так што я хацеў менавіта гэта. А давай мы зараз яшчэ яго наебем. Паспрабуем. Здаецца, я спадзяюся, я не зраблю горш. Раз, два, три. Окей, переходим к следующей генерации. Сейчас я тебе уже скидываю 2 сборные генерации. Они из разных генераций. Вот сейчас все мне нравится в этом скриншоте, который я тебе скидываю. Просто перегенерируй его, сохраняя все пропорции, расположения, размеры. Просто пускай он будет сгенерирован как единая картинка, а то тут есть расхождение по цвету. Это уже на самой справе зусім не абавязковая задача, просто я принципово хочу, каб гэта падла зрабіла мне то, што я ад яго патрабую. Ось. Дарэчы, чалавек, які падпісаўся не так даўно, гэта ты з Ютуба прыйшоў, я правильно разумею? Той, хто вось пытаў мой нікнейм на Твічы. Давайте думаць далей. У нас тут будзе умоўны слоган, тут будзе вось гэта інфармацыя, Trust Bar, усе спасылкі на ўсе соцсеткі, тут дакументальнае кіно. Тут будуць нейкія партфолькі. Тут нейрасвета, тут будзе 4 нейкіх пэўных тэзісы. Ну так, няхай будзе так. Кажы здалёк асобна кусового. Ну не бяды, здаецца, мне нават яго будзе зручна чытаць. Ну тыпу вось так, тут усё відавочна, потым адразу гэта. Здаецца, я гэта крышачку ўсё ж такі. Паглядзім, які ў мяне будзе CTA, які ў мяне будзе ўвогуле пасыл да ўсяго гэтага. Але, ну, прыкладна тое, што я хачу. А потым портфоліо, потым нейрасвета. Я ведаю, потым будзе кавалак усё ж такі па радыё, але менавіта па праекту «Голас», бо у нас там ёсць шмат разных гэтых. У нас там есть радио, у нас там есть проект колонки, у нас тут есть... Ой, паскуда. Пакуль не будем яго чапаць, я не хочу, каб ён зноў гэты клін сышоў. Ідзем далей, а то мы занадта доўга займаемся хернёй. Вось што я лічу. Проект «Голас». Вось, у нас есть проект, у рамках, у межах якога... Чик-чик. Давай, так, чакай, вось тут у меня размешчана вось так, а вось тут... По проекту «Голас», якія кавалкі я хочу, каб тут былі. У нас... Ага, вось тут. Вось тут, я думаю, шмат таксама будзе тэксту. Вось так гэта зробім.
Да заябалі гэтыя Best Viewers, адкуль вы да мяне ляціце ўсе? Непрыемныя людзішкі. Пау, тэкст. Наприклад, ось так. На што у нас там будуць спасылкі? У нас будзе, здаецца, нейкае відэа. Раліфу так і не выдалілі 1000 гледачоў. На яго ж там нехта ботаў натравіў. Як нешта такое на стрыме, здаецца, у Рудзі чуў, ці дзе ён там скардзіўся. Ці проста нехта распавядаў на стрыме. Гэта херова, што не выдалілі на самой справе, бо, блядь, Twitch можа і пасля забаніць, гэта будзе вельмі непрыемна. Во, ну, напрыклад, вось так. Няхай тут будзе колонка. Тут няхай будзе радыё. Тут няхай будзе Сонора, наш проект. Ну, не наш, а я просто там побач стою. Я ніякага дачынення не маю, просто гэта ў межах усё адной дзейнасці. Сонора — гэта дзе мы збіраем датасет на беларускае вымаўленне ў нейронак. Калі быў я малы з кучаравым чубом, на вялікдзень у жакі хадзілі гуртом і суседскім бабулям з вечара лейбоніка сёння. Вершы, якім навучыла Так. мама. Я маленькі жачок, паўзу Во. як грачок, скачу як жабка, дай кока-бабка. А тут будзе яшчэ тэкст, бо там шмат трэба чаго распавядаць тэкстам менавіта гледачам, наведвальнікам старонкі. І я думаю, што мы вось так зробім, Моўна. Якога прямо пасярод трансляцыі буду кінаря. Пасярод трансляцыі яны ўсе прыляцелі. Ну, блядь. Пачвара нейкая зрабіла. Ну, гэта вельмі няшмат каштуе. Вось у чым справа, таму гэта можна зрабіць проста дзеля хуліганства. Пісаў саппорт, сказалі, не чапайце, каб не выдаліць выпадкова сапраўдных гледачоў, Twitch перыядычна сама сочысціць бот-аккаунты. Слухай, ну калі яму адказалі, то, магчыма, яму і не будзе ніякіх гэтых самых. Калі ён сам пісаў, ну яго, канешне, могуць не разабраўшыся заблочыць, але з той нагоды, што ён пісаў і яму адказвалі, ну, карацей, ён можа потым рэпорціцца і ўсё будзе добра. У Твіча такі саппорт, самы лепшы стімаўскі. Там звычайна ўсё хацнее, калі працуе, праз Twitch дабіцца чагосьці, блядь. Ну, напрыклад... я вось ведаю, што мы яшчэ сюды ляпнем. Мы будем танчыць і песні спяваць, смачна есці, шмат піць і зноў наліваць, закахацца ў суседку. Гэта звычайна. Будзьма разам і ўсё будзе файна. Вось так мы зробім. Раз, два. Тут будуць спасылачкі на розныя артыкулы, на розныя нейкі, там яшчэ халеру. Карацей. Калі стану стары, час прыйдзе паміраць, я не буду На тых, хто саппорціць гэтыя праекты, там шмат хто гэтым займаецца. Йоу. 1, 2, 3 працуем? Не? Да, ну давай, почекаем. Во, нарэшце раздупліўся. Не раздупліўся яшчэ. Сука, не бясі. Во. Сейчас я тебе скидываю очередной макет. В этом макете 2 больших блока текста, где много написано слов слитно. Туда его замени на абсолютно любой случайный текст на белорусском языке. Надпись сверху большую сохраняем. На месте прямоугольника большого верхнего случайное изображение. На месте 3 квадратов прямоугольных слева в первом сгенерируй случайную колонку, во второй сгенерируй случайное радио, в третьем сгенерируй случайно чип какой-нибудь, типа процессорный. Надписи сохраняем какие есть. А маленькие тонкие прямоугольники внизу — это места, где будет ссылки на разных людей, которые осуществляют информационную поддержку и так далее. Просто придумай там
6 случайных логотипчиков маленьких с длинными названиями каких-то проектов именно на тех местах, которые я показал на макете. Йоу. Ведаеце, такой думкі у мяне не Пісаў было, саппорт, але сказалі не чапаць. А, гэта я мне ўжо было чытаў. цікава, Окей. потому что там, скажем так, жыхары Вау. смежныя, ну, не менш зацікаўленыя людзі. Вось. І чаму бы не? Чаму бы не? Вот. Калі пачынаеш гаварыць пра столбцы, Что там у нас хочаш, не хочаш, распавядаюць? всё У роўна нас зараз згадваеш кавалак свежне. праблема Што нават калі мы велаінфраструктуры там ў ваколіцах пешшу, да, столбцаў. свежне паехаць не можам, пачынаецца Не, ну не, стрэлка пытанняў свежня. няма, Нашай праблема што сапраўды столбцы ёсць, але мне на здаецца, там і з каждым іншай кутку. інфраструктуры А вот на не, кутку Сіє, ну, не ну, ўсё чудова, цудоўна. конечно. Ну, тут толькі мінус, А. напэўна, што ну, менш жыхароў, да, можа Слухайте, быць, ну мне от, сапраўды ну, падабаецца, як цяжка выглядае. можа Можа, я, конечно, знайсці, гаўнаед, хто там але, ну, працаваць, бля, да, мне от. кайфово. Хаця Падкаст спецыяльна зараз скажу. да, можна ездзіць. Каст Вандра. Я не ведаю, хто гэта такі, не слухаў іх ніколі. Ужо гэтай кавалкі часткова слухаў, але Вандра... Там нешта пра ровар учора цікавае было. Пра ровар, пра тое, як ён увогуле мяняе структуру гарадоў. Здаецца, таксама ад іх было. Вандра лацінскімі літарамі. Усё паглядзеў і міжваенную архітэктуру там і Ну, можа, я гаўнаед, парашкі канешне, касцёла, нейронны, але, і ну, бля, царкву, мне і зайшоў падабаецца. Ну, музей, вось, уявіце, што вы гэта з вяртаешся тэлефона на скроліць. чыгуначны Кайф, вакзал не? і да хаты. І каб вось гэтага не было, каб крыху Нейрасеткі расцягнуць гэта наша увагу ўсё, карацей. і расцягнуць увогуле час, які праводзяць людзі ў Ну, гэтым тут, краі, конечно, уже то, перастараўся. чаму А, не, не слухай, зрабіць ну, гэта тэксты вось такой размешчаны дэбіль. Ну, а вось тут я дэцэнтралізацыі. зразумеў, вось што мне не падабаецца. Вось тут ён паехаў крышачку. Можна было б як мінімум філіал нейкі стварыць. Слухай, мне падабаецца, што, ну, калі просіш яго нешта на беларускай без канкрэтнага пэўнага кантэксту, ён робіць, ну, нешта там Беларусь, сінявокая, вся вось гэтая халера. Мне падабаецца, што я навучыў гэтую... Дала б нейкі такі штрушок Зараз. і новую свежную да развіцця. Мне падабаецца, што ён ведае мой кантэкст, я там часта з ім размаўляю, і мне падабаецца, што ўвесь тэкст тут знізу я напісаў, што людзі, якія даюць там інфармацыйную падтрымку. Вольныя дадзеныя, свабодная хроніка, незалежны архіў. Просто малайчына. Гэта ініцыятывы накіраваныя на стварэнне адкрытай платформы. Мы верым, што тэхналогіі павінны служыць людзям. Кайф, мне падабаецца. Мой бунтарскі GTP, блядь. Так, давай лепім сюды. Ты мусіш ісці пешу. Бо наўпрост аўтобус, як я памятаю тады, ён хадзіў толькі там о 6 раніцы, здаецца, што-то было. Праект. І, ну, карацей, сувязі некай Вось тут уже, камунікацыі. не, я зразумеў, што вось гэты нема. тэкст хутчэй за ўсё будзе Адзін тут раз вельмі я яго ехаў нязручна роварам чытаць. і Сонара, ехаў радыёкалонка. па дарозе Ну. і не адчуваў, ну, не разумеў, чаму няма веласцежкі. Здаецца, 4 кіламетры і Давай переделаем. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два. Гэта, ну, увогуле лагічная некая справа для развіцця рэгіёна. Эй, калі йоу, яшчэ працуем. пабудаваць мост паміж Новым Свежнем і Акінчцем, Все прекрасно. мост Мы сохраняем это выключнага как ровара. неплохо. Неплохой и результат. добудовать нормальную Тексты, которые два стежку больших от текстовых Акинчиц блока до с мелким центра текстом, Столбцев, мы то это уменьшаем такое количество текстов чудовное примерно в 2 раза, белое а сам кольцо. текст увеличиваем. мне То есть пытанне, шрифт должен быть ці крупнее. гэта я так перадузята гляжу на інфраструктуру, Scotland альбо Freedom. сапраўды Oh, ёсць yes, нейкія гэта мне праблемы цалкам з гэтай згодны. камунікацыяй. Аўтобусы зараз у свежне ходзяць І ўсё крыху астатняе, болей, прабачце. да, чым 2 разы Можа, на дзень. калі хто быў у Таму навушніках, такі от прабачце. можна з'ездзіць і Що я па могу сутнасці зрабіць? Що такі я могу зрабіць? нават, Нічого. ну, на палову гарадскі маршрут фактычна дзейнічае, Мгм. да, і даволі часта можна. Так, ну мне падабаецца, што ў нас ужо ёсць нейкія пэўныя кайфовыя. Я думаў, што мы будзем вельмі доўга сёння дупліцца, але нешта мне падабаўся флоу працоўны, які мы зрабілі. Кайф. Веладарожку можна было, конечно, зрабіць. Мгм. Новую свежань. Веладарожку Незалежны архіў. можна зрабіць. Прастора ідэй. Незалежны тэатр. Смольны альбуць. І, дарэчы, шмат людзей прыязджаюць на веласіпедах. Ну, а калі б злучыць Акінчыцца з Што, Свежным, у нас то ёсць было б невырашальная супер, праблема ў сферах, конечно, куды потому Лукаш что лезе, на там шчасце, не ён не так і рэварысты. глибоко. Ну, то так. І я бачу, як там Там і так і не ўсё лісточкары салодка, там куды шлі, горш яшчэ і перайшлі спешвацца там патрабуюць. па Ну, калена блядь, вады, зараз, да, і пайшлі далей. зараз увогуле Ну, піздос. таму, Зусім, конечно, просто зусім. там Дэградацыя зрабіць у невялікі кожным масток, блядскім гэтым. Было б, конечно, накірунку. вельмі цікава. Тым болей, што да, выхад адразу да замка. Там усе захаваліся вось гэтыя такі ўзгорак, дзе ён стаяў. Выйшлі новыя Пасыпка героі, дорог, вы ўяўляеце? насып. Heroes Might and Там Magic. да моста яна таксама Olden ёсць. Era. Вельмі добра відаць,
что Пошли поглядзім, пакуль ён генеру... А, ён уже згенераваў. Ну зараз мы давайте все роўно паглядзім. Мы нават пад'язджалі вот Olden Era. да того месца. На зніжцы адразу. Пожадана частку на прайсці, бо аўтобус уже звернецца. Тебе показывали это местина. Тем более, что хутчэй за ўсё как Ну, выглядае не бяды. одна сандушка. Может быть, это свежее самое. Ну, слухай, выглядае, Меньше всего выглядае. опирается в уши. Ну, вельмі на пятай падобныя Может вайбы. быть, еще, калі з'явіцца Конечно, цікавых будзе залежаць ад механік. прыватных Я асоб. думаю, што і не так складана на самой справе такую гульню намаляваць, бо тут ніякіх дынамічных нічога няма, ну типу такія мадэлькі, Опыту и проблемы. варкраутаўскія вайбы. Карацей, яна ў любым выпадку выглядаць. О, які архангел хайфовы, мне падабаецца. Архіанёл. Ой, мапа прыемная. Недохопы инфраструктурные, какие бы цудоўна заиметь, как бы гэты потенциал мае столбс. Слухайце, не бяды. Не бяды. Можа нават я зараз грошы марнаваць не буду, то занадта шмат у мяне ўжо на Steam у гэтым годзе сышло. Мне яшчэ готыку не трэба набыць 40 доляраў яшчэ. Ой. Ось, але сам факт выглядае прыемна. Вот... А, яна ў раннім доступе, я зразумеў. Тады пакуль пачакаем, зараз дакладна не будзем. Уже пажадана. Стварэнню інфраструктуры. А што там? Калі едуць людзі, то трэба Вітаю, я не першы так я ствараць ехаў у вёсцы, а больш ўсё, ну, а будзе заязджаць да нас ты разумееш, што, ну, экскурсій, ўсё, усе то, чакалі, ну, усе хутчэй, я чакалі, думаю, зробяцца пэўныя а ты не прыйшоў. там праблемы вырашацца, да? У Беларусі даступна, а хер яго ведае. Я не ведаю, як глядзець, я ж не ў Беларусі жыву, я жыву ў Перапусціць Грузіі. там где-то прасцей, Сак-Артвело. ну, і не толькі ў нас, а і ў Беларусі. Мае перакладчыкі гатовы Праблема. перакласці новую частку героя. Ты што там ужо гэта самае? У цябе ўжо гэты інфармацыйны цэнтр вот, было буст сваіх людзей ёсць. стварыць. Ну, і я Але думаю, справаздачу што па музей перакладах щось ніхто не адмяняў. Дарэчы, цалкам згодны. Паладзін мае рацыю. Давай, расказвай, што ў цябе там з краю эфір, што ў цябе там з крайзісам. А куды, блядь, шрыфты з'ябаліся? Што ў цябе тут адбылося? Давай яго... Мне ўжо не падабаецца, ён зусім там папоўз. Мне нравится сама концепция этой... 1, 2, 3, 1, 2, 3. Мне нравится сама концепция, как ты ее сгенерировал, но у тебя съехала верстка, плюс ты потерял шрифты. Я тебе скидываю еще раз макет. Вот возьми картинку, которую ты последнюю сгенерировал, и натяни на этот макет. То есть все должно быть, как ты сделал, но согласно моему макету. По эти я задачи ставлю. Все повинно быть, як ты зрабіў, але згодна моему макету. Просто вялікі нейкі лектор. Мне заўсёды 5 героі падабаліся, 3 так сабе. Ну ты выбачайся. Ты выбачайся, бо я ўсім раскажу. Я ўсім распавяду. Да мне 4 падабаліся на самой справе. Мне понравилася канцэпцыя, спадабалася канцэпцыя, што там герой мог асобна сыходзіць. Ну, гэта зусім мяняла тактыку, прынцып збору рэсурсаў, прынцып таго, што табе патрэбна гэтага з сабой аднаго вазіць. Ну, шмат чаго мяняла. Я, які ніколі не гуляў герою, ну ты малады ўжо занадта. Перакладчыкі, ты там фірму адкрыў. А па-першае, я не адчыняў фірму, гэта яны збіраюцца без мяне ўсё па жаданні. ChatGPT, Gemini и так далее. Пробачьте, не крутится. Фирма перекладчиков. Ну а что? Все як есть. Ты их просто назвал мои перекладчики. Давай я попробую Beyond... уже это самое. Ну, окей, давай пусть так. Где моя фирма? Во. Разберусь. Кажи, я навіть що одно, що другое, здається, прикладно однолькова. Ну, занадто вже шмат елементів на одному блоку. Да. Карацей, що ми маємо? Галоўнае, спасылачкі, документалка, монтаж відео, нейросвета тут будзе голос. І я думаю, што можна зрабіць ужо апошні блок. Я думаю, што гэта будзе просто... Як тут все выдаліць адразу? Вось, я думаю, што тут будзе нейкі тэкст ужо тыпу ад мяне.
Кажаш, тут яшчэ на рэфах было, ну вось гэта Trust Bar, гэта... Мгм. Что за группа такая играет, такое не ведаю. А, гэта ЗАО «Сомнительная ініцыятыва». Дарэчы, нейкія цікавыя песні ў іх час ад часу з'яўляюцца. Яны на расійскай спяваюць, але цікавы гурт. Я ведаю, што ён зараз, здаецца, нават канцэрты ў Мінску дае. Я стаю ў чаце перакладчыкаў, там адзін перакладчык казаў, што трэба перакласці новую частку герояў. Кайфуй. Не, ну на герояў дакладна шмат людзей асабліва. У герояў заўсёды ёсць вось гэтая колькасць людзей, якія вось алды прыйдуць дакладна ў яе гуляюць, таму аўдыторыя ёсць. Ну давай, тут тэкст тыпу. Тут, напрыклад, Кірилл Нашніцкі. І тут, напрыклад, зараз. Ось так зробимо. А, я дурний. Чек. Гэта вынесем сюды, гэта сюды. Вось так. І подтягнем вось так. Бля, так написал пафосно, нібито тут нейкая такая вельми важная цитата буде, і я такий, типу, гэта я сказав. Просто, видиш. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, коли ласка, не тупи. О, запрацевал. Так, в блоке будет просто текст. Это будет обращение от человека, которому принадлежит лендинг. Справа снизу подпись его имени. И дальше за границами этого блока, там, где изображены стрелочки вверх, будет одна большая кнопка, которая сразу возвращает человека в начало лендинга. Пау. Ну просто калі вы там все роўнае, тады трэба карыстацца тэрмінам нашыя перакладчыкі. Ці наша каманда, калі ты завеш маіх, гэта гучыць яны твои падначаленыя. Ну не, гэта я не згодны зараз з табой. Я разумею, што і ты маеш рацыю, але ну калі б я казаў, што тыпу мае перакладчыкі, я б таксама меў на ўвазе, што людзі, з якімі я працую. Гэта просто ты ўжо праз прызму іроніі крыху ўспрымаеш усё, таму... Армалёва, Алсевіч, нікога не слухай, і мы яшчэ чакаем справаздачу па Крайзісу і пра Крайофір. Дзе? Ты не пішаш, якія ў цябе навіны? Асабліва па Крайзісу, я по Крайзіс пагуляў. І не крыўдзіце мне Алсевіч увогуле. Няхай у яго будзе потым і бюро перакладаў, і ўсё астатняе. Ён будзе адказны ў нас у нашай суполцы за менавіта беларусізатары. Алсевіч, перакладзі нам Ведзьмара. А, не, дарэчы, Ведзьмара ж нехта перакладае. Я не ведаю там, хто гэтым займаецца, але я ж бачыў нейкі ўцілтары. О, я спрацавала. Што ты хочаш ад мяне? Ну, шрифты хуйня, але... Суд. А что это такое ныццё нейкае пачалося? Паўлючэнка, не ведаю. Ну, гучыць прыемна, але так ужо лост. Што мы маем? Людзі, у якіх ёсць лендингі. Дарэчы, калі у вас ёсць нешта паглядзець, вы можете скидываць як рэферэнсы, калі вы там нешта як спецыялісты маеце. А што мы маем? Мы маем верхнюю панельку, якая будзе весці на базу, на соцсеткі, на... О, слухай, я прыдумаў. Давай мы адразу гэта заменім. Тоя, прэзідэнт Украіны. Соцсеткі. Соцсеткі, пасля дакументалка. Пасля відэа портфоліо.
Можа на ангельскай адразу зрабіць і не ебаць сабе галаву, як вы думаеце? Що там далей? Нейра, по-моему. Нейроосвета. Голос. Нейроосвета і голос, усё. 50. 65. Чекай, тут треба, скільки там було, я вже не пам'ятаю. Чек. Чек. Во, тут. Алсевич збіг і не розповів нам нічого про кризис. Ну, що робить з чоловіком відомість? Мова. Сувязь. Чудово. Хто є соцсетки, документалка, відеопортфоліо, нейросвета, голос? Было ж яшчэ нешта. Ну, на гэта не трэба спасылку уже. І давай пераробім вось гэты кавалак. Да ёптаць. Ёсць тут, давай. Тут, я спадзяюся, ты без каментараў разбярэшся? Гэта хто грае? Гэта іграе Атэста. Про Атесту нехто сёння пісаў, здаецца, я не памятаю хто. Напісаў у каментарах, што гэта нейкая беларуска-армянскага паходжання, што нейкая актыўная там, я так зразумеў, спартсменка ці што, там нейкі жарт быў пракінуць з прагібу. Ведьмара перакладае цэлая каманда. Ну, гэта зразумела, там тэксты ж просто кіламетры. Але яна павольна перакладае, бо працуюць вельмі скрупулёзна. Дзед Максім узяўся перакладаць пару месяцаў таму. Ён хутчэй перакладае, але якасць там не такая, як у першых. Ну, я не ведаю, якая у першых, таму мне гэта нічога не кажа, але зразумела. Дзед Максім цікава. Я не ведаў, што ён перакладчык. Я думаю, Алсевіч, дарэчы, к дзеду ўцёк распавядаць пра пераклады. Ось такі чалавек, вось такі. Просто паматросіў і кінуў, і сышоў. Ай, блядь. Алсевіч, а я тебе тут абараняю ад гэтага злобнага паладзіна, які тебе там пакрыўдзіць прыйшоў, а я такі, адчапіся ад Алсевіча, Алсевіч малайчына, а ён взяў і сышоў да дзеда Максіма. Всё, прамяняў мяне на дзеда, мяне маладога на нейкага дзеда. Хто є соцсетки, документалка, відео, портфоліо, нейросвета, голос? Цудоўна. Сувязь, мова. Я не ведаю, ці трэба мне мову рабіць, можа просто на ангельскую ўсё зрабіць. Ну, але проект, ну, калі відэо яшчэ там, типу, універсальна, там не трэба глядзець, не трэба чытаць, трэба глядзець, то вось менавіта кавалак пра голас, ну, ён дакладна можа быць карысным для тых, хто не ведае ангельскую мову. Не, трэба рабіць, просто будзем ябацца з тэкстамі потым неяк. Окей, ну давайте, вынік глядзець, што мы атрымалі. Крышечку попрацавалі, сабралі макет. Мова, тут спасылачкі у нас будуць, гэтыя спасылачкі будуць весці. Мне нешта хочацца нібыта запхаць вось паміж вось гэтай штукай і вось гэтым. Нешта хочацца прыгожае паставіць. Такое месца вось пад мелкую зусім нейкую. Можа лагатыпы сапраўды праграмы, якіх працуе. Ну, паглядзім, мы яшчэ калі будзем абмяркоўваць з чатам GPT менавіта мае прапановы, то бок оферы. Паглядзім яшчэ, што мае сэнс. Што мае сэнс сюды дадаваць. Вось, тут усё прыгожа мне падабаецца, тут усё прыгожа мне падабаецца, тут усё прыгожа мне падабаецца, тут усё прыгожа мне падабаецца. Ну, вось тут, канешне, мы што зрабілі, што змаглі, то зрабілі, але, ну, сам сэнс так, мне падабаецца. Вось тут цудоўна ўвогуле. Вось тут я ўжо падумаў, што гэта ж мой асабісты лендинг будзе, ну, калі мой, ну, хутчэй за ўсё мой. То нібыта кагосьці тут занадта перфоміць таксама заслужыць яшчэ трэба. Я вырашыў, ну, тут нейкую цытату ад сябе напішам, і ўсё. Файна, усё.
Ось так, злёгку мы, дзякуючы чату GPT і прымітыўнаму веданню фігмы, мы сабралі лендос. Цалкам задаволены. Кайф. Что мы зараз зробим? Смотри, я благодаря тебе собрал уже полностью... А, нет, стой. Windows. Давай вот новый чат почнем. Благодаря тебе я собрал... 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, сука. 1, молодец. Дякую, благодаря тебе я собрал макет полностью своего лендинга. На данный момент я так понимаю, что мне нужно перенести весь этот лендинг в текстовый формат, объяснить, где что, куда ведут какие ссылки, как что кликабельно, что нет, и в целом превратить все в текстовый формат. Правильно ли я понимаю? И если правильно, то как ты мне можешь помочь облегчить и ускорить эту задачу? Алсевич, дорожек, деду... А, ну когда я читал. Давай читать, что я пропоную. Ты описываешь правильный накірунок, але формулюєш його занадто грубо. Який ти, блядь, ніжний. Тобі не треба просто перекласти макет в текст, тобі треба створити специфікацію лендингу, документ, який можна на промке дати розпрацовщику ті нейросетці, наприклад, OpenAI Codex, каб атрымаць корректный код без здогадок. Калі ти просто пишеш, що здесь знаходиться, зрозуміло, що ти повинен зробити? Створаєш документ з 4 узроўнямі докладності. У структуры сторонки, жорсткая ієрархія блоків зверху униз. Ага, цікаво, окей. Кожный блок особая сутность, сущность это... Да, не, сутность это суть. А як сущность перекласти? Пошел я нахер. Описание кожного блоку, контент плюс поводины, приклад нормального узроўню описания. Блок hero, цель, контент, элементы, плавный скролл, hover effect, меря. О, мы ж яшчэ будем нейкія эффекты на ўсё дадаваць, каб на ўсё было окей. Логіка пераходаў. Павінен яўна пісаць, куды вядзе кожная кнопка, якія спасылкі клікабельныя, ці ёсць якары, ці ёсць знешнія спасылкі. CTA button, tip scroll, enter, target, projects, telegram button, tip eternal link, URL, team username. Паводзіны на розных прыладах, адаптыў. Вось тут больше сломаецца, ты павінен зафіксаваць хаця б базу. Мобайл. Таблет, 2 колонки там, где гэта магчыма. Десктоп, поўная версія з сеткай. Сутнасць у выглядзе гномік. Як я паскору табе працэс? Я не буду даваць сабе параду ўзроўня, я дам працоўны інструмент. Поўны шаблон. Гатовы шаблон запоўніць. Окей. Скинуть макет. Декомпозит. О, мы можем ему скинуть макет. Рыхтовку под генерацию кода. Слухайте, цуд. Я думаю, что завтра мы протягнем менавіта вось рабіць вось гэты макет. Я думаю, что мы... Вось, карацей, план на завтра. Дык почистить трэба. План на завтра. Мы берем вось гэта вось, экспортуем, па-першае, просто як PNG-шку. І скармліваем, і вось гэта таксама, і скармліваем чату GPT. Спрабуем зрабіць спецыфікацыю па тому, што ён сам усё прааналізуе, паставім яму там глыбокае даследаванне, пакуль яно будзе ісці, будзем з вами размаўляць. Я хачу проста ў гэтых стрымах, каб поўны курс стварэння лендингу, не курс, а гэты, поўны флоу стварэння лендингу захаваўся ў мяне на ютубе. Вось, і мы паглядзім, калі спрацуе, цудоўна, адразу пойдзем у кодекс. Калі не, то нет. Давайте, дарэчы, запытаем яго пра кодекс. 1, 2, 3. Чудесно. Смотри. Окей, завтра мы продолжим с тобой это делать. Параллельно с тем, пока ты будешь мне собирать спецификацию и все прочее, я так понимаю, что я должен установить определенные среды разработки. Напоминаю, что мы делаем сайт, чтобы он хорошо читался на вебе, на планшетах, на телефонах и на чем в целом угодно. Поэтому нам нужно какая-то вот... Ты упоминал про отображение на разных устройствах. Нам нужно это учитывать, оно должно хорошо отображаться. Плюс нам нужна многоязычность. Темную тему и светлую тему мы пока делать не будем, все делаем в одном стиле.
что мне нужно поставить из программного обеспечения, из сред разработки до того, как мы продолжим, до того момента, когда мы начнем работать в кодекс. На газетах лендинг так само повинен добре читатися. Так, тобі треба подрихтувати працовне навколля. Мінімальний набор. VS Code. Основний редактор коду. Окей. Node.js LTS. Потрібне для сучасних фронтенд проєктів. White React Next, зборка сайту, запуск локального сервера. Git. О, Git треба буде поставити, докладно. Google Chrome. О, в Chrome DevTools есть режим проверки адаптива. Телефон, планшет, десктоп. Кайф. И кодекс. Актуально есть 3 варианта. Кодекс App, кодекс ClickD. Кодекс CLI ставится през это. Який жах. Пожадано поставить фигму. Окей. GitHub десктоп. О, можно будет GitHub. Firefox. Окей. До халери всього треба поставити. Ну, VS Code поставити, Node.js поставити, Git поставити. Git у мене там є аккаунт, негде навіть треба буде пошукати. Git Desktop, Google Chrome є, Figma є, короче, кроме їх ні халери більше нема. Добре, завтра все усталюємо і все буде чудово. Ну ось, великий дякую тим, хто побув з нами сьогодні тут. Скільки там часу? Около 11, нормально. Великий дякую вам за... А навіщо я закрив браузер, хто мені откаже? Сишов епічно, ось що я лічу. Завтра ми протягуємо, завтра ми робимо макет. Великий дякую тим, хто сьогодні тут удзельничав, хто давав поради і просто розмовляв, бавив мене. Сподіваюся, ви так само бавилися. Дякую, що марнуєте час разом со мною. Twitch Streams. Давайте поглядимо. Що у нас тут відбувається? Так, сябри. Ну зараз до кого-небудь пойдем. Сябри, хто не ведає, хто ведає, я думаю, що тут усі ведають, але на всякий випадок вам ще раз покажу. Глядіть, що з'явилося у інтернетах. Этих ваших ми зараз рейдом сюди не пойдем, але у нас з'явилося ось такий радіоголос на Твічі. Хутка по ім буде уся інформація. У моей телеграм-суполки ось є яна на екрані. Ви можете поглядіти, що як виглядає. Погоню за Алсевичем. А мы гордые, мы не будем за им бегать, мы пойдем куда-нибудь в іншее место. Вось, уся інформація хутка буде там, конечно, я ще розповіду про її на стримах, але тут 24/7, коли нас випадково за що-небудь не забанять, буде грати белорусский контент. Песни, подкасты, и будет поступово додаваться. Мы не можем просто одразу весь контент аккумулировать, мы все працуємо по згоді, то бок ми обов'язково там розмовляємо з авторами контенту, атрымліваем дазвол, тому будзе дадавацца контент не вельмі хутка паступова, але будзе шмат разнастайна. У нас вельмі шмат ідэй. Усяму свой час. Таму подписывайтеся, будьце у навінах і ведайце, што заўсёды ёсць нейкі пэўны беларускі контент. Давайте думаць, да каго мы зараз пойдзем стрымом. Гарэза, Серж, хто такі Серж? Я зразумею, гэта не наш. Шаграэль, Магільшчык. Пайшлі традыцыйна. Я калі бачу Гарэзу, я чамусьці адразу да яго іду. Ну, я потым заўсёды даглядаю яго стрым. Ідзем да Гарэзы. Завтра сустракаемся. Колькі? Я думаю, недзе о 5:00 па Менску я пачну. Дарэчы, у Беларусі заўтра працоўныя ці не працоўныя? Распавядзіце мне, калі ласачка, мае сябры. Дзякуй за стрым. Дзякуй вам за тое, што вы прыходзіце. Усё дзеля таго, каб у нашым жорсткім сусвеце ва ўсіх была цікавая камунікацыя, хаця б онлайн. Ну, я спадзяюся, вам было цікава, магчыма, потым усе такі пау-пау-пау, наробяць сабе лендынгу. Выходны. Ну, цудоўна, ўсё, завтра тады недзе па Менску, а 4:00, а 5:00 я пачну. Я думаю, што... Я не ведаю, ці буду я анонсіць у тэлегі, не вельмі хочацца спаміць. Карацей, будьце падрыхтаваны да таго, што пасля абеду мы сустракаемся. А зараз ляцім рэйдзіць Міхася Гарэзу. Я написал не у той чат. Пробачьте, давай сюда напишу. Raid Михас Гареза.
Паляцелі. Цудоўна. Усё, усіх абдымаю. Побачымся заўтра. Ну, схожи. Воу-воу-воу.